Добрый вечер. Раз. Так, падаецца, павінна быць усё нармальна. Добрага вам вечару. Сёння, зноў жа, сёння тыдзень, на якім я з-за таго, што я актыўна працую над перакладам, у мяне трошкі няма сілаў на тое, каб сачыць за нейкай глыбокай гульнёй па сюжэце, таму я ў асноўным бяру нешта, ну, гэткае патыкаць на вечар. Вось, перад тым, як вярнуцца да пераклада далей. Пра пераклад дыска Elysium я распавяду больш, што ў мяне які прагрэс за учора сёння, ну, больш за учора, таму што ўсё ж такі працоўны дзень быў. Вось, ёсць навіны, ёсць трошкі прагрэса, даўжэй, чым чакалася, гэта заняло, але зараз, ну, ўсё паляпшаецца пакарту. Вось. Які план на сёння? Сёння будзем у Hard Space Shipbreaker. Это такі сімулятор свалкі ў космосе. Мы разбіраем на запчасткі караблі і зарабляем за гэта грошы. Наш галоўны герой спрабуе зарабіць сабе грошай, каб выкупіць самога сябе з даўгоў у гэтай жа кампаніі. Прыкладна ўсё. Трэба выканаць квоту, зарабіць сабе грошай. Мне цікава, ці ёсць мне што палепшыць зараз. Мы гэты сканер адрамантуем. Разак давайте таксама адрамантуем. На паляпшэнні мы направім дыстанцыя рызака, гэта добра. Дыстанцыя, там будзе моц яго, не? Не будзе, толькі дыстанцыя. Добра. Не, давайте нешта іншае палепшым. Сканер можа? Дыстанцыя сканера. Ага. Рухавікі для нас, каб зручней было. Тут таксама ўсё, ў прынцыпе, добра. Можа быць, вось гэтую выбухоўку гэтую ўзяць. Яе колькасць. А механізм, вось, механізм, дзякуючы якому можам гэтую выбухоўку зняць, калі мы паставілі неудала. Вось. Добрый вечер. Збіраем ружовых зайцатрусаў. У мяне ўжо ёсць пэўная калекцыя, каб вы разумелі. Пэўная калекцыя постэраў. Вось яшчэ яго там версія ёсць вось тут. А вось тут яшчэ. Нам трэба яшчэ вось тут. У нас тут яшчэ ёсць. Я жадаю, каб іх было больш варыяцый. У нас толькі 2 варыяцыі, на жаль. Вось, спадзяюся, іх будзе больш. Пачынаем нашу смену. Смену. Не ведаю. Так. Гэты карабель, збольшага мы ўжо... мы яго, в прынцыпе, скончылі. То бок гэта ён амаль разабраны. Там зусім няшмат грошай з яго можна будзе зарабіць. Таму давайте берем новы карабель. Гэта у нас быў Атлас. Яго кошт быў 20 мільёнаў. Ёсць вось гэты... Так, гэта у нас Джавелін. Мне падаецца, гэта вось адзін з транспартыроўшчыкаў гэтых, але неяк ён дзіўна выглядае, не падобна на іншых. Давайте яшчэ паглядзім, якія Джавеліны ёсць. Так, яны вельмі адрозніваюцца. Давайте возьмем гэты Джавелін. Колькі ён? 29 мільёнаў. Ну, прыгажосць. Гэта 21 мільён. Гэта 14 мільёнаў. Бо паліўныя трошкі здзябло ўжо разбіраць, ды іх зараз у нас на выбар не той, каб шмат. Берем гэты Джавелін, яго разберем. Поехали. Пра прагрэс. Я пачакаю трошкі, ну, я зараз апавяду, але буду паўтараць на працягу стрыма увогуле па прагрэсе дыска Elysium перакладу, бо ён кожны дзень нешта новае з'яўляецца, я пакраху прасоўваюся, і у мяне заўсёды ёсць трошкі навіны. Набор яшчэ выбухоўкі. А як яе? Як мне выбухоўку глянуць? Вось яна. Колькі у мяне 2 зарады? Ну, няхай будзе. Зараз будем даследаваць карабель і разберемся, што ў яго дзе. Па перакладу дыска Elysium. Дык вось, у мяне учора я займаўся... Якая перада мною зараз стаіць, скажем так, не праблема, тое, што я думаў, я хутка вырашу, займае даўжэй па часе, але у гэтага ўсяго ёсць рашэнне. Няма такога, што гэта тэхнічна немагчыма.
з перакладам самого тэкста з-за таго што здарылася лапша. Ну гэта калі што я так і пакіну. Ну я вось не наконт здарыўся. Тыя хто не бачылі, зараз кантэксту трошки дадам. Тыя хто не бачылі, у тьютары я выкладаў той як выглядаюць лаянка, выглядае яланка. Усё, словы памёрлі ў мяне. Лаянка на беларускай, там літаральна на польскай напісана. Ну ChatGPT матюгацца, ён адмаўляецца просто. Ты не можаш его заставить поматюгацца. Там напісана была фраза «Не, то гувно». І, ну, як вы можете здагадацца без перакладчыка, не, гэта гаўно. Ну, вось. І такая фраза. А перакладзена яна была як «Не, гэта лапша». Не пытайце мяне, чаму лапша. Яшчэ знайшоў пакуль прыглядаўся да розных радкоў, што ў мяне ўвогуле атрымліваецца. Ёсць яшчэ цікавыя радкі, якія проста з ніадкуль ёсць пэўная такая, не ведаю, як баг у гэтым самым ChatGPT. Ён мне пару разоў вярнуў усё нармальны пераклад, але слова разарвана на два кавалкі і ў цэнтры проста ангельскае слово ўстаўлена. У мяне няма тлумачэння, чаму так ChatGPT зрабіў. Прыйдзецца гэта выпраўляць рукамі, бо, ну, збольшага, скажам так, збольшага тэкст нармальны. То бок ён дзесьці трошки больш, чым я разлічваў, прыйдзецца рэдагаваць, я спадзяваўся на лепшыя вынікі. Але не настолькі ўсё дрэнна. Вось. Дайце ко мне момант. Зараз, оп, гук сабе падраўняю. Я просто нават прыдумаць не магу, як ён прыйшоў да лапшы, нават не локшана. Не, там ёсць час ад часу. Яшчэ, у ChatGPT ёсць праблема з перакладам. Напрыклад, ён час ад часу замест таго, каб выкарыстаць беларускае слово, ён выкарыстоўвае польскае, але адзін у адзін. То бок ён яго не перакладае, ён ведае гэтае слово. Так, паліва скончваецца. Яно застаецца такім жа, як у польскай, пры гэтым ён ведае гэтае слово, то бок калі яго проста ў іншым кантэксце паставіць, альбо, ну, час ад часу ён бярэ і пакідае яго як ёсць. Але гэта не ўсё. Ён можа раптоўна такім жа чынам узяць, паставіць там украінскае слово альбо расейскае слово. З-за таго, што я перакладаю з польскай, я часцей сустракаю гэткі такі польска-украінскі варыянт слова. Вось. Адзін раз бачыў расейскае слово, дакладна вось расейскае слово. Але гэта адзін раз за ўвесь час. Так што вось такія моманты з'яўляюцца, гэта ўсё рэдагаваць патрэбна будзе. Пытанне, ну, з таго, што я бачыў ад гэтага самага, ад Google Translate, некаторыя рэчы вельмі дрэнна перакладаюцца. Ну, то бок Google Translate месцамі на тэксце, які ў Disc Elysium ламаецца ў такой хлам, што я нават не ўпэўнены, што горш. Вось. Бо тое, што, скажем так, тое, што Google Translate адолець не можа, просто не можа нават і блізка, на гэтым у ChatGPT увогуле праблем няма. А там, дзе не было б праблем у Google Translate, наадварот. Яны вельмі дзіўныя. Ну, я бы ў ідэале жадаў бы сумясціць гэта. То бок нейкую... Я не ведаю, у ідэале же, ну, хацелася, каб гэта максімальны результат атрымаць з меншым удзелам ручнога такога ўпраўлення ўсіх гэтых праблемаў, потому што гэта надоўга можа быць. Што там у мяне? Чаму так цёмна? Там карабель вялікі ляціць. Тоненька закрыў. Бачыце? Прыгажусь такая. Ён там надоўга яшчэ. Так, мы две антэны забралі. Паліва мы пакуль не адрызаем. Паліўныя бакі, ну, гэтыя рухавікі. Бо тады можа выбухне ўсё. Мы гэтага не жадаем. Магу гэта ўвогуле падключаць усё. Ёсць нейкі рычаг, там нейкае такое. Вось. І таму, з-за таго, што я намагаюся ўсё ж такі атрымаць результат з найменшай, ну, таму што раблю ў адзінку пакуль, і ёсць жаданне атрымаць як мага большую результат пры гэтым, каб было на потым менш выпраўляць, то у мяне шмат пытанняў да гэтага. Я пакінуў польскую як крывічанка і паспытала. Вось, і калі што я выбачаюся, там насамрэч паведамленне было наконт таго, што не выкарыстоўваць расейскую крывічанкі, яно было прыватным. Вось, у мяне бот яшчэ пакуль працуе, ён улічвае гэтае прыватнае паведамленне, ён ўсё роўна паказвае ў спісе лідараў, я яшчэ выпраўлю гэта, моя памылка ў боце.
моим для голосования. Ось. Так, это все на баржу пойдзе. І ты таксама. Што далей? Дык вось, дзе я зараз? Увогуле, чым займаюся, патлумачыць? Я зараз спрабую, колькасць тэксту рэальна гіганцкая. Спачатку я думаў, глядзіце, якая справа. Калі вы карыстуецесь чатам GPT з самого сайта, просто там, ну, чат GPT, нешта там ком, так? То у вас вельмі жорсткае абмежаванне на колькасць таго, што вы можете рабіць. Тыя, хто карысталіся, тыя ведаюць. Але ёсць яшчэ нюанс. У іх ёсць API, праз якую я магу рабіць шмат запытаў і перакладаць шмат тэксту. Значна большая, чым калі вы ўзаемадзейнічаеце проста з тэкстам. Нека дзіўна, мне халера атрымалася. Вось, чым вы проста ўзаемадзейнічаеце з сайтам, так? Але гэтага недастаткова. Колькасць тэксту такая вялікая, што проста запыты ў API гэта таксама не варыянт. У іх ёсць спецыяльны яшчэ падраздзел для апрацоўкі вялікай колькасці тэксту. І вось тое, што рабіў учора, гэта якраз такі апрацоўка, вось гэта масавая апрацоўка, але больш павольная, якую я паспрабаваў выкарыстаць. Але нават у яе ёсць абмежаванне на вельмі вялікую колькасць тэксту. Таму я па кавалках іх адправіў туды. Яны павінны былі... Адзін кавалак ужо апрацаваўся дакладна на 10... Гэта прыкладна 1/4 ўсяго перакладу. То бок 1/4 перакладу дыялогаў. Нагадваю, ужо усе прадметы і менюшкі ўжо ўсе ёсць. Яны гатовыя. Я іх замяняць, ну, калі буду, то рэдагаваць хутчэй за ўсё рукамі ўжо буду. Вось. Падзяліў на хобіцаў. Вось прыкладна так. Я падзяліў гэта на кавалкі, і яны могуць апрацоўвацца паралельна. Адзінае што, калі вось яно так апрацоўвае, яно дагэтуль я результат мог атрымаць у цягам пары хвілін, ну, напрыклад, 10 там хвілін, то бок не вельмі сур'ёзна, то ўжо вось гэты павольны варыянт, ён працуе тады, ён атрымліваецца танней, што таксама плюс, але ён атрымліваецца тады, калі будзе гатова. То бок яно можа займаць да 24 гадзін. Апрацоўка 10 40-50 тысячы радкоў заняла, зараз узгадаю прыкладна, 2-3 гадзіны. Вось. Таму, ну, яно рэальна, яно павольненька, але пры гэтым патрабаванні меншае. Але нават у гэтага ёсць ліміты ў дзень. То бок я не магу за пэўную колькасць больш за пэўную колькасць у дзень апрацоўваць гэтага. Я пагляджу, ці атрымаецца ў мяне запіхнуць рэшту адразу вялікім кавалкам, ці дазволіць ён. Калі не дазволіць, то магчыма прыйдзецца пару дзён проста адпраўляць гэта у чат GPT, каб ён апрацаваў усю гэту вялікую колькасць. Ось. Прыкладна так. То бок, ну, моя рэч у чым? То бок я вось літаральна перад струмом праверыў, і ён апрацаваў тое, што я жадаў. Я чакаў на результат. І так, добра, у нас ёсць там вось гэтая частка па тыпу 40-50 тысяч, але патрэбна яшчэ працаваць яшчэ значна больш, у некалькі разоў там 10 засталося яшчэ 190-200 тысяч радкоў, і вось яе яшчэ над ёй прыйдзецца папрацаваць. Спадзяюся, мне атрымаецца яе ўпіхнуць усё адразу, каб мне не чакаць там, не дарабіць яшчэ мацней на некалькі дзён, і заўтра увечары ў мяне можа быць пераклад. Наяўнасць перакладу не значыць, што мы зможам заўтра пакуляць у дыскэлізм, таму што яго патрэбна будзе яшчэ назад запакаваць. Гэта таксама на вечар справа. Ось. О, вось гэта антэну яшчэ. Я што цікава, я зараз увогуле у карабля не спрабую нават... Оп. Не спрабую ўнутр улезці, зараз проста звонку, што магу адрэзаць, адрэзаю. Бо ў мяне не атрымліваецца з унутранасцямі карабля. Бо я не вельмі разумею, раней неяк мне было прасцей. Можа, караблі былі прасцей самі па сабе. Я спрабую... Ось. Уваходзім туды. Airlock. Яе нельга... Добра. Тут ужо паветра няма ўвогуле. То бок там літаральна ў Airlock'е і было паветра. Усё. Цудоўна, а гэта толькі ў плюс нам. А паветра тут нідзе не знаходзіцца, не? Нельга. О! Я магу зачыніць гэтую всю халеру. Вось так. Оп. Трошки наберем паветра. Не? Там ёсць яшчэ ўнутраная частка. Ну ладно, можна адчыняць.
Ось, так што з перакладам з такой хуткасцю гэта выглядае, ну, ўжо калі ёсць досвед, выглядае так, што канкрэтна гэты пераклад усяго тэкста, ён будзе як мінімум пераклад можа быць гатовы альбо сёння, альбо заўтра будзе зроблены, альбо адпраўлены на апрацоўку, таму што зноў жа апрацоўка можа заняць да 24 гадзін. Вось, паскорыць я не вельмі магу. О, вось оно, куды выходзіць. Так, разбираемся далей, что у нас тут у гэтым караблі. Генератор электрычнасці тут у нас будзе знаходзіцца. Рэактар мы пакуль кранаць не будзем. Просто разбираемся з караблем. Вось. І я тады можна разлічваць, што калі яно ўжо будзе перакладзена, то я магу пачаць запакоўваць назад. Пры запакоўцы я жадаю шрифты выправіць. Таму што мне трошки не падабаецца пара шрифтоў, і я забыўся на пару сімбаляў. Некаторыя з гэтых сімбаляў, як не дзіўна, я ў гэты шрифт з-за таго, што я жадаю, каб пасля не толькі пераклад працаваў, а яшчэ працавалі іншыя мовы, напрыклад, польская таксама, то я забыўся запакаваць некаторыя сімбалі з польскай, мне патрэбна іх вярнуць назад. Вось, так што вось такія нюансы ёсць, трэба яшчэ можа праверыць іншыя мовы, напрыклад, нямецкую, ці і ўсё парадку з ёю. Так это скончыўся. Паветра. Са шрифтамі ўжо на гэты момант, з-за таго, што ўжо як яно працуе, вядома, я магу просто браць і рабіць, то бок гэта просто рэч, якая будзе займаць пэўны час, але зноў жа не будзе з'яўляцца нечым такім супер складаным, як яно было. Ну, яно не было ніколі складаным, але было невядомым, ведаеце, трэба было разабрацца, як яно працуе. Ось. І зараз ўжо гэта, з-за таго, што я гэта буду рабіць ўжо ў трэці раз, я думаю, я ўжо даволі аўтаматычна гэта ўсё нараблю. Так. Як мне трапіць да кавалка, дзе ў нас гэты сам генератор? Тому што тут... вось ён. Вось сюды выхад. Вітаю, чаму ты хочаш, каб адразу працавала некалькі моў? Таму што... Ну, справа якая? Я перапакоўваю шрифты, якія адносяцца ў гульне. Ёсць некалькі груп моваў, то бок там запакаваны шрифты для гэтых моў. Так? Я збіраюся гульню запакаваць хутчэй за ўсё на гішпанскую, але з-за таго, што я перапакоўваю шрифты, я ламаю іншыя мовы. Вось, то бок я магу зламаць такім чынам. Я ў групе ангельскіх моў зараз, там English і адзін файлік толькі на ўсе мовы такія. Так, вось наш генератор, так? Давайте-ка... Я магу рухавік гэта адключыць? Оп. Ёсць. Я тады звонку яшчэ буду выразаць, паспрабую гэты рухавік дастаць. Ён павінен жа вылезці, правильно? Вось гэта... Лепей вось так нават. Зробім. Оп. О, яно само адрабалася. Для ніякіх праблемаў. Дык вось. Калі я пакіну як ёсць, то калі дадаць вось гэты панч, ну, мод, то гэта аўтаматам ламае ангельскую, ламае польскую, а я жадаю яшчэ, каб гэтым, ну, было плюс-мінус... Не гледзячы на тое, што якасць пераклада будзе нізкая, я жадаў бы, каб гэтым было прыемна карыстацца ўсё роўна. Вось. Мая агульная мэта... Я яшчэ збіраюся запакаваць... Не, украінскія літары ў мяне ўжо ёсць у перакладзе, таму іх перапакоўваць не патрэбна. Хутчэй за ўсё, калі я не зламаю. Бо я жадаю, каб яно яшчэ і з модам на украінскую працавала, але гэтага я тэставаць не буду. Ну, на першай версіі, як мінімум. Неабходнасці няма. А вось, што мяне цікавіць, гэта каб польская нармальна чыталася і ангельская, таму што гэта тыя мовы, на якія я буду арыентавацца. Вось. Бо вычытка тэкста нават, як апынулася, у мяне ёсць пэўная праблема з вычыткай тэкста, таму што я больш знаёмы з ангельскай, значна больш знаёмы з ангельскай, чым з польскай. І тут узнікае праблема. Для таго, каб нармальна займацца перакладам, для мяне зручна, я бы хацеў, каб пераклад атрымаўся з польскай, таму што яна, ну, аўтаматычна сам пераклад быў зроблены з польскай, а правяраць гэты тэкст я бы жадаў з ангельскай. Для мяне самы камфортны, то бок я магу глядзець, спалучаецца, не спалучаецца, правільна, неправільна, і выпраўляць нейкія хібы. У ідэале ўвогуле бачыць адначасова ангельскую, польскую і беларускую. Але ёсць адна праблема, якую я вызначыў толькі дзесьці пазаўчора.
Я не заўважыў гэтага, але з гульні дастаць ангельскую цэлая праблема. Канкрэтна ангельскі тэкст. Любыя іншыя пераклады не праблема. Ужо даўно ўжо колькі разоў іх даставаў, так? А вось ангельская закапана ў розных месцах, яна раскідана амаль па ўсяму праекту. І гэта ускладняе задачу. Я не ўпэўнены, што я ведаю ўсе месцы, дзе яна знаходзіцца. Я бачыў частку дакладна, я бачыў 3 часткі дзесьці. Але некаторыя з іх выглядаюць так, што яны паўтараюць адна адну. І я ўвогуле заблытаўся. Я не разумею, як яно раскідана па праекце, але ў выніку прыйдзецца гэта ўсё неяк... Я не ведаю, карацей, я не змагу атрымаць сабе файлік, які я змогу проста сядзець там, каву папіваць і чытаць і выпраўляць тэкст проста. Вось. Альбо каб яго зрабіць, мне прыйдзецца змардаваць да халеры часу. Ну, скажем так. Это свая асабістая праблема. Вітаю, Ватафака. Так, ужо ва ўсю ў космасе разразаем караблі, зарабляем грошкі. Зарабілі за гэтую змену 2 мільёна 143 тысячы 375 даляраў мясцовых. Ну, яны так далярамі тут азначаны. Вось. Мо лепш якуюсьці кітайскую зламаць, бо той адзінокі гішпанец, які заінсталюе пераклад, гэта, ну, беларусы ўжо шмат дзе. Не, кітайскую мае сэнс зламаць, але гэта іншая група шрифтоў. Я баюся, што з-за таго, што гэта зусім іншая група шрифтоў, я шчыра баюся, што шрифты не стануць проста, ну, на перапакоўку нармальна. Вось за гэта я бянтожуся. Так, здзівіцца, што чаму цяпер яго мова не працуе. Не, бо халер, не, гэта як бы ну, на гішпанскую я не вельмі разлічваю, што шмат будзе людзей з ёй. Ось. І, ну, ведаеш, я бянтэжуся, у мяне абмежавана выбар на тыя мовы, якія мне зручней было бы, скажем так. Трэба шукаць нейкі кампраміс для сябе, так? Хацелася б увогуле аптымальны кампраміс для мяне быў бы дадаць гэтую мову ў спіс моў. Але гэта можа быць складаней, чым я бы лепей гэта пакінуў на потым увогуле. Калі ў мяне атрымаецца зрабіць як дадатковую мову ў гульне, цудоўна. Я нават знайшоў месца, дзе хаваецца гэты ліст з мовамі, але не факт, што я правільна, ну, што мне атрымаецца перапакаваць гульню так, каб яна разумела, што ў яе з'явіўся новы алфавіт. Ну, новая мова. Вось гэта можа быць праблемай глобальнай. Паглядзім яшчэ. Ну, зноў жа, я знайшоў месца падазронае, вельмі падобна на тое, што мне патрэбна, але не ўпэўнены, што калі я яго змяню, гэтага будзе дастаткова, і каб яно ўсё правільна працавала. Таму я зараз спрабую прабіцца ў месца, каб атрымаць проста пераклад. Ну, каб ён быў пэўным, хоць у якім выглядзе пакуль, і потым ужо паляпшаць некаторыя моманты. Так, я чуў, што гэту гульню не праграмісты рабілі, але не ведаў, што гэта былі настолькі не праграмісты. Там, хутчэй, глядзі, якая справа, Цмок. Яны потым, калі яны выпускалі The Final Cut, яны пачалі выкарыстоўваць больш новую версію Unity, і яны яшчэ усталявалі сабе модуль, які дапамагае з перакладамі, ну, то бок розныя пераклады. Яны набылі сабе там пашырэнне спецыяльнае, вось, зробленая аматарамі. Ну, там за грошы можна, ёсць крама Unity, у якой можна набываць розныя асеты, і там ёсць вось па тыпу перакладчык. Ён дазваляе вам пераклады запакоўваць, вы літаральна указваеце проста вашы Google докі, у якіх вы пішаце гэтыя пераклады, і потым ён сам націснуў на кнопачку, і ён гэтыя пераклады ўзяў і запакаваў у гульню. Вось. Толькі дзякуючы таму, што там напісаны вось гэты модуль, толькі дзякуючы яму я маю такую лёгкую, ну, адносна лёгкую магчымасць знайсці ўсе пераклады ў адным месцы. Вось. Але ангельская раскідана неяк... Я не ведаю, гэта можа асабіста Unity, як яна раскідвае гэта ўсё па файлах, ну, свой арыгінал, то бок ангельскую. Я не ўпэўнены. Але файлы літаральна там просто ў пакеце асетаў валяецца частка перакладаў, частка ангельскага тэксту, каля тэкстур там персанажаў, напрыклад. Просто так валяюцца, абсалютна не звязаныя, ні з гэтым персанажам, ніяк нелагічна. Просто ёсць. Пры гэтым яны, па-мойму, паўтараюцца. Ну, вось гэтага я не ўпэўнены. Я яшчэ знайшоў пэўную колькасць радкоў, якая просто напісана not to translate. Вось. Літаральна, просто гігант, ну, па тыпу трэць... Ну, ладно, не трэць, можа, чацвёртая частка радкоў на гэтыя самыя, на кнопкі, вось якія вызначаны на прадметы, яны проста адзначаны not to translate.
Праца з файламі, напэўна, не зона дзейнасці Unity. Не, Unity запакоўвае же гэтую гульню. То бок яна гэтыя асеты стварае. То бок яна магла раскідаць па гэтых файлах. Ну, яны маглі нарабіць сабе сцэны, там нарабіць гульню, а потым яны такія Unity збяры мне білд. І Unity такое, каб аптымізаваць прастору і аптымізаваць гульню, яно раскідывае гэтыя асеты там, дзе яна лічыць, што гэта будзе больш правільна. Так што Unity адказна за запакоўку гэтага ўсяго. Я то бяру ўжо потым уже гатовыя асеты Unity распакоўваю. Вось чым я займаюся. Так што не, Unity напрямую ўплывае на тое, як знаходзяцца файлы, як яны запакаваны. Ось, таму што, ну, каб разумець, там адзін файл ідзе здаравенны, і ў ім, ну, ён так і называецца просто там по типу shared asset 0, потом shared asset 1, потом shared asset 3. І вось яно такое десяткі гэтых shared assetаў, і ў іх унутры запакавана адразу ўсё, по типу там можа быць і з адной кавалка гульні, там іншы кавал, ну, зусім не звязаная рэч, нейкія яшчэ тэкстуркі, яшчэ нейкія PNG-шкі, што-небудзь, потом тэкст, які не звязаны з нічым папярэднім. Просто вось, ну, як гульня раскідае білд Unity, вось так яно і будзе. Ось. Так што, я думаю, распрацоўшчыкі нават не ведаюць, як яны там працуюць. Не факт, што яны ведаюць, як гэта працуе ўвогуле. Ім для распрацоўкі гэта не вельмі неабходна было. Мы можем нечто полепшить, а? Я жадаю поляпшать. Во, ресинтезатор гуку. Мне просто подобается как тема. Вельми крутая фича. Будем ресинтезировать гуку внутри корабля. Прац файлами, напевно, не зона дзейнасці... Пачакай. Гаворачы прасцей, ну, тут табе дапамог перакладчык чату. Я тебя не зразумеў. Чат твіча усе словы забараніў. Лапша, так, там лапша 100% была. Так, ну, зноў жа, наконт лапшы, для тых, хто толькі ў чат дадаўся. Лаянкі не будзе. Ну, то аўтаматычны перакладчык, ну, я выкарыстоўваю чат GPT. Чат GPT лаяцца адмаўляецца. Просто адмаўляецца, я не магу яго заставіць матюкацца. Як бы я не ждаў, таму матюгі прыйдзецца ўсе рукамі дадаваць. Ну, у мяне выбару просто няма. Ось, альбо спецыяльна адзначаць сказы, дзе ёсць матюгі, і запіхваць яшчэ куды-небудзь. Спецыяльна для гэтага. Я вось зараз задумаўся, а ці магу я неяк промптам заставіць, ну, можна ж дадаваць дадатковыя яшчэ там свае, скажем так, патрабаванні. Можа быць, я магу прадставіць Unity спіс... Unity, халярыца, усё, паляцеў, мозг увогуле адваліўся. Гэта, можа быць, я магу даць чат GPT спіс лаянкі, і няхай ён проста карыстаецца. І вось, глядзі, вось лаянка, вось гэтае слово, клёска, карыстай іх замест нецэнзурных словаў у гульне. Ось, можа быць, у мяне такое атрымаецца. Малаверагодна, вельмі малаверагодна, але можна паспрабаваць. Не, я напісаў 1.doc, 2.doc, 22.doc і гэтак далей. Матвіч вырашыў, што гэта спасылкі. Магчыма. Там па тыпу такога. Толькі, ну, трэба разумець, што там, напрыклад, 20-30 файлаў, у якіх яшчэ ўнутры спецыяльным распакоўшчыкамі дастаю, а там яшчэ па сотні файлаў унутры кожнага. Вось, і кожны з гэтых файлаў там свае нейкія прыкладосы можа мець. Так. Мы пачыналі з рэактарам разбірацца, але я не да канца... я рухавік ззаду збіраўся дастаць, не скончыў. Так, это у нас у працэсар пойдзе. Блін, скончыліся нашы гэтыя вяровачкі. Так, где яны наша веровочка? Ёсць. Паліва пакуль не будем браць. Не патрэбна. Яшчэ хапае месца. Зараз паспрабуем рухавік ззаду дастаць гэта. Мы ўжо большую частку тут падразабралі ад яго. Яго патрэбна разразаць, я вось не памятаю. Ці ён можа быць просто так дастаць мы яго можам. Усё, ён ужо адчэплены. Усё. Мы просто бярем да забіраем яго. О, ты што такое? Будзеш са мною?
Ёсць. Так что так, лаянка будзе толькі калі рукамі дадаць. На жаль, на жаль. Я яшчэ знайшоў некалькі прыкладаў таго, я ўжо скардзіўся на гэта, але там ёсць моманты, калі ChatGPT раптоўна выдае хрень. Просто абсалютна на роўным месцы. Там нават слова, якога там не той, каб слова не было, там ідзе тэкст, напрыклад, там просто звычайны сказ. А потым у сярэдзіне ідуць скобкі, якіх не было увогуле у арыгінале, ну, то бок у польскай, з якой перакладалася. У скобках напісана ангельскае слова, скобка закрываецца і ідзе далей. Усё. Вось, ну, па тыпу, я не разумею, што гэта за халера. Але такое не тое, каб часта, каб вы разумелі, гэта, ну, не... Гэта здзіўляе, але не ламае нахрен усё, то бок яно раптоўнае і адно на, па тыпу, на 500 радкоў. На, ну, то бок, нармальная такая колькасць сказаў, пакуль я не сустракаю такое. Так што, пакуль яшчэ, я думаю, нават проста пакінуць гэта як ёсць, гэта магчыма і рукамі выправіць потым. Не такая вялікая праблема. Ось. А навокал нас безмежная прастора космосу? Так, мы на арбіце зямлі. Вось там. Яна ўнізе прыгожая наша. Так. Ну што, па краху рыхтуемся, каб выразаць рэактар. Нам трэба падрыхтаваць шлях, куды мы будзем, як мы будзем выкідваць рэактар, калі мы яго адчэпім ад ахалоджвання. Так, нам хутчэй за ўсё ўвесь гэты кожух зняць прыйдзецца цалкам. Выбору не тое, каб ёсць. Так, ахалоджванне здымаць не будзем. Адразаем просто кожух. Калі нейрасетка вучыцца, яна вучыцца на асацыяцыі. Так, знікла. Бра беларускую яна не па слоўнікам вучыла, і слоўнікі часта мелі праклад у дужках. Ты маеш рацыю, ты можаш мець рацыю. Адзінае, выпраўлю цябе, што ChatGPT не з'яўляецца нейрасеткай. Ён з'яўляецца статыстычнай мадэлью, гэта трошкі рознае, але таксама мае такія ж праблемы, як і нейрасеткі, то бок залежыць ад таго, на чым вучылі. Вось яна розніца. Ну, то бок ты маеш той поінт усё яшчэ карысны, ён мае сэнс у сэнсе гэтых самых ChatGPT. Вось. Ну і таму так, у кантэксце перакладу яно рэальна можа проста прыцягнуць слова, таму што там слоўнікі яны ўзялі і ўключылі слоўнік беларускай. Пры гэтым слоўнік беларускай, яны ж, ён жа не настолькі свядомы гэта яшчэ. Беларуская зараз у бягучай версіі ChatGPT у 4-й, яна яшчэ неблагая, таму што я тэставаў, як ён перакладае на беларускую яшчэ, ну, на апошні, можа, год. Ну, па тыпу, як у яго ўвогуле атрымліваецца з размовы і што як. Ну, у выніку, як бы, далёка не самы ідэальны варыянт, як бы, але ўсё ж такі спросціць задачу на потым. Вось. 4 яшчэ плюс-мінус куды не шло. І пры гэтым у тэксце раптоўна час ад часу я сустракаю чыста украінскае слова, а з-за таго, што я яшчэ перакладаю з польскай, ён можа узяць і пакінуць польскае слово як ёсць. Ёсць яшчэ, я у польскім перакладзе, дыскалізіум, я знайшоў ачмурэнейшае слово. Жуліцыянт. Па тыпу як паліцыянт, толькі жулік, ну, вось такое. Просто цуд перакладу мне падабаецца. Я не ведаю, наколькі гэта папулярная халера ў польскай, ну, я не ўпэўнены, у мяне няма паляку, якога можна спытаць, але слово ачмурэнае мне вельмі падабаецца. Давайте гэта мы таксама трошкі ў бок. Гэта ўніз, прыласка, ўніз ідзе. Махляцыянеры. Вось справа ў тым, што я з-за таго, што, зноў жа, ангельскую мне складана дастаць, мне значна складаней дастаць ангельскую, я спрабаваў. Я, можа, 10 гадзіны паўтары толькі сядзеў, не, больш, я, можа, один вечар цэлы сядзеў, толькі спрабуе сабе зрабіць вось гэтую ангельскую версію.
каб бы мець под рукою, бо польскую-то я ведаю, але арыгінал хацелася б бачыць лепей, так? І атрымліваецца, я зараз у сітуацыі, калі для мяне самы зручны варыянт будзе, ну, пакуль я не знайду, як ангельскую туды распакаваць, то мне самы зручны варыянт будзе гэта ўсё ж такі гуляць у гульню і бачыць ангельскі пераклад. Ну, ангельскую версію гульні. Вось, мне падаецца, гэта будзе непазбежным, але мне не падабаецца гэта ідэя, таму што я не магу прайсцісь, проста сядзець і займацца канкрэтна перакладам. То бок гэта будзе расцягвацца ў часе. Я даўжэй гэта рабіць тады буду. Так, трошкі пашкоджання ў нас ёсць. Так, яны амаль уехалі. Ось, так што я, можа быць, зраблю яшчэ адну спробу. Яшчэ, можа, які-небудзь... Ну, калі, зноў жа, на альфа-версію гэта не ўплывае, таму што я збіраюся яе выкінуць у тым выглядзе, як ёсць, без выпраўленняў рэдактуры. Але трэба ўжо рыхтавацца на рэдактуру, і вось гэтае пытанне будзе для мяне вельмі актуальным у гэты момант. Так. Ось. І вось чаму я гэта ўзгадаў наконт, чаму я гэта гавару пад слово гэта махліцыянеры. Бо пытанне, як яно на ангельскай было. Я вось, ну, па тыпу, а што ў арыгінале? Таму што польская таксама даволі вольная з перакладам. Ну, яна даволі вольна падыходзіць да пераклада. Месцамі трошкі губляецца сэнс, але захоўваецца, ведаеце, настрой таго, аб чым гаворка ідзе. Таму гэта, можа быць, трошкі было, ну, перагнута занадта. Слова чмурэннае, ну, асабісце ў польскай гучыць проста кайфы, таму і ў польскай я бы яго абавязкова пакінуў, я не маю нічога супраць гэтага перакладу, мне вельмі падабаецца, але для беларускай яно неяк ну, цікава, проста не ведаю, ці спадабаецца ўсім так, як, ну, падабаецца мне хутчэй, я не ведаю. Так. Мы падрыхтавалі здымаць радыятар, рэактар, і ён літаральна гатовы поўнасцю, так? Мы можам зараз зрабіць так, мы бярэм, ахалоджванне выключаем. Нізкі ўзровень паліва. Лера, давайте забярэм паліва і паветра, і потым толькі рэактар будзем даставаць. Важна не згубіць градус абсурду. О, вось гэта захаваецца. Таму што пераклад яшчэ сваёй херні надае. Ось там, ну, аўтаматычна гэты халера дакладна. Там будзе просто будзе што за херня, што я чытаю. Вось такое. Там нават не абсурд, а хутчэй непаразуменне таго, што адбываецца. Я баюся, каб гэта не было занадта дрэнна. Я спадзяюся, што не. Ёсць. Тут у нас захоўваецца ахалоджванне. Ось тут. Магу гэта выключыць проста, не? Это тэрмінал, так. А тут яго націснуць я яго не магу, так? Добра. Ну тады адрываем гэтую каністры з ахалоджваннем. Так. Забіраем раз. Оп, рэактар пайшоў перагравацца. Хутчэй. Рэактар, выходзь адтуль. Так. Рэактар, ходь да мяне. Давай. І на баржу. Рэактар пайшоў уніз. Не расплавіўся, кабы. Лепшае польскае слово знайшоў у адной чарудзе. Пшэткасць. Пшэткасць? Гэта... Дай-ка. Я не ведаю. Не ўпэўнены, што гэта такое. Думаў, што можа быць хуткасць, але не. Не яно. Гэта на баржу у нас пойдзе. Давай, тэрмінальчык. Адрывайся. Ну? Не пойдзеш са мною? Гэта ўся халера можна адправіць на... Зразумеў. Ну, добра. Ладно. Потым разбярэм і достанем яшчэ ўсё гэта. У нас ёсць яшчэ паліўныя бакі.
І вось гэтыя рухавікі. Я вось думаю, у папярэдні раз, па-моему, калі я гэтую халеру рэзаў, то мяне дзёбнула. Мне ёсць альтэрнатывы неяк павыключаць гэта ўсё, не? Зараз спрабую сканерам знайсці пераключатель. Але мне падаецца, гэта не так працуе. Так, гэта структурныя часткі. Ну вось, паліўныя часткі, так? То бок, каб гэтую штуку выключыць, мне ж спатрэбіцца. Як мне яго адключыць? У яго ёсць нейкі рубільнік, каб яно не выбухнула, не? Я просто баюся, і будзе як у папярэдні раз, яно возьме просто ўсё выбухне нахрен, усю цэнтральную частку разнясе гэтага карабля. Ну рэальна, а калі я... Так, вось гэта рухавік, так? Калі я адрэжу... Ну, яно ж 100% выбухне, не можа не выбухнуць. А? О, мне... Вось ён, мне падаецца. Так, гэта ён? О, так, вось он, нарэшце, знайшлі. Выключаем падачу паліва. Ёсць. У выніку паліва не ідзе да рухавікоў, мы можам спакойна здымаць рухавікі. У нас часу амаль не засталося, але можам хоць адрэзаць трошкі, пакуль змена не ідзе. Я таксама лічыў, што гэта хуткасць, але не памятаю, ці знайшлося. Руді тады ў нейкую леталку лётаў з польскай мовай, і пшэткасць была адным з параметраў. Ну, гучыць, па-моему, так. Па-моему, так. Ну? Самае пакуль складанае для мяне слова на польскай за ўвесь, ну, колькі тут больше 10-2-3 гады. Пакуль што за ўвесь час самае складанае слово, якое для мяне было, гэта... зараз падрыхтуюся. Пшэпенчовы. Гэта супраць па тыпу у гэтых... у падаўжальніка, карацей, супраць скокаў напругі. Як гэта, не упомню нават як перакласці, па тыпу супраціўляецца напрузе. Вось, пшэпенчовы. Пакуль што вяршыня маёй польскай. Ну, па тыпу засцерагальнік, але сэнс слова гэта канкрэтна супраць пшэців, так? Пшэпенчовы гэта па тыпу, ну, высокае напружанне. То бок ён супраць высокага напружання. Ну, ён як бы засцерагальнік, але сэнс самого слова як бы такой развалю, ну, раскладаць калі яго на кавалкі. І гэта адное слово. Пшэпенчовы. Я з ім пазнаёміўся ў першы, можа, некалькі месяцаў, можа, паўгады за жыцця тут. Так, працягваем разбіраць гэты карабель. Не, яго сэнс, то бок, ты правільна яго пераклаў? Вось, абсалютна засцерагальнік, як бы па сэнсу ты абсалютна правільна перадаў. Мы бы выкарысталі проста засцерагальнік. Вось, просто што я спрабаваў ужо пасля гэтага патлумачыць па тыпу як слова раскладаць, па тыпу пшэців гэта супраць, ну вось пшэпенчовы гэта вось высокае напружанне. О, я хутчэй вось пра гэта. Супраць прабойны можна вось так паспрабаваць перакладаць. Ну, калі дакладна, ну не дакладна, а па тыпу слова ў слова, літаральна вельмі перакладаць, то падобна. Так.
Угу. А, так, пачакайце-ка, я же рухавікі магу ўжо забіраць. Я нешта на гэтай частцы сканцэнтраваўся, але з таго, што рухавікі можна разабраць, іх лепей за ўсё, ну, вось зараз ад іх пазбавіцца, бо яны шмат каштуюць. Я не жадаю, каб штосьці калі выбухне, а яно ж не выбухае ніколі, правильно? Вось, каб гэта нешта гэтаму не нашкодзіла, правильно? Я ж тут грошкі спрабую зарабіць усё ж такі. Падаецца, за гэтыя рухавікі асноўная колькасць грошай зараз пойдзе з гэтага карабля. Так, гэтае слово мне патрэбна Так, там... Падзялюся сваім улюбёным польскім словам, таксама. Кренбрносць. Вось. Прыкладна так чытаецца, я так разумею. Кренбрносць. Ну, прыкладна. Цікава, што пшэців і проців на па-польскі і па-рускі гучыць вельмі блізка, паміж імі нашая супраць. Такога шмат. Ну, у нас такога хапае. Па тыпу словы, якія ў польскай і ў расійскай плюс-мінус аднолькавыя у нас могуць адрозніцца. Ну, такога не па тыпу большасць, не падумайце зараз сказаць, што хапае. У сэнсе іх на маё здзіўленне, у мяне такое ж было здзіўленне, і на маё здзіўленне іх даволі дастаткова. Яны не такая экстрэмальная рэдкасць. Ось. Крномбрносць. Яны згубілі галоснае. Не, у іх... Не, нормально. Яны там на месцы, гэта выключэнні хутчэй. Вось такія словы. Але спалучэнне некалькі гэтых самых зычных адразу гэта даволі звычайная рэч таксама. Зноў жа, яны, большасць іх пужаюць хутчэй чалавека, які, ну, напрыклад, пшэпенчовы, калі напісаць, яно ўвогуле жудасна. Калі хтосьці можа закінуць, я зараз просто гэта дакладна не буду рабіць, калі нехта можа, ведае польскую, можа накурыць гэтае слово, яно пішацца значна больш жудасна, чым яно чытаецца. Яно чытаецца складана, але ў першы раз, калі я яго пабачыў, у мяне культурны шок быў. Вось он, пшэпенчовы, вось гэта. Пужае яно для чалавека англамоўнага, напрыклад, кагосьці там, брытанца нейкага. Для іх увогуле гэта камбінацыя, яны не ўяўляюць сабе, як іх чытаць. Нам прасцей, мы пра шэ і чэ, вось гэта ўсё чулі, проста палякі выкарыстоўваюць даволі часта некалькі літр для гэтага. Ось, а не адну нейкую. Мне наогул не падабаюцца словы, дзе шмат зычных разам ідзе. Я магу цябе зразумець вельмі лёгка. Пшэдужаць пшэпенчовую. Вось гэта ён, вось той самы. Мне падаецца, можа быць, нават мой камп'ютар зараз ад яго сілкуецца. Магчыма, ад вось таго самага, дзе я пабачыў гэтае слово. Ось. Так, структура. Цікава, а што гэта за структура такая ў карабля? Просто сказано, што структура. Яна неяк замацавана там? Альбо што? Яна ўнутры карабля самого мацуецца? Што яна... Не, пачакайце-ка, яна не асабіста ад панеляў гэтых. Альбо асабіста. Я не магу зразумець. На чым яны трымаюцца? Цікава. Просто паверхня карабля, самая вось гэты кожух, ён нанакарбон, а вось гэты тытан. Мне цікава, навошта гэтая вось канструкцыя яшчэ дадатковая. Ладно. Давайте-ка я яшчэ адну рэч пагляджу па гуку. Па гуку выглядае нармальна, я трошкі нават падвышыў гук. Не, гэта не ён. Я гэта зараз словы нават выгаварыць не змагу.
Ну что, давайте тады осторожненько паспрабуем вынуць усю гэтую сістэму. Так, тебе можна адарваць асабіста, не? Не адарвецца. Паспрабуем увесь гэты бак паліўны асцярожненька высунуць з усёй гэтай сістэмы. Ёсць? Вітаю, рыбак, вітаначкі, добрый вечар. Чэшская захад гэта прыбіральна? Не, ўжо я як бы я зусім павярхова так знаёмы з чэшскай, але яна любіць вось, ну, нечаканкі, тыя словы, на якія ты разлічваў, што яно будзе адным, яно зусім нейкае, зусім іншае па сэнсу. Ось, гэта... Я зараз нават не згадаю, якія словы там мне, напрыклад, прыводзілі. Зараз ужо нічога такога не скажу. Так, мы адчапілі, гэта ўсё пойдзе на баржу. Ці магу я гэта нейкім чынам дастаць? Тут уже яшчэ трубы перашкаджаюць. Справа-то не толькі ў тым, каб проста вызваліць гэты бак. Яго яшчэ патрэбна адтуль дастаць з гэтай ўсёй канструкцыі. Па выгляду, мне спатрэбіцца адрэзаць вось гэтыя... Бачыце, ёсць моцны метал звонку, тытанавая структура такая чорная, так? І шэранькая. Яна больш мяккага металу. Я магу яе трошки ось так адрэзаць кавалачкі. І хутчэй за ўсё з гэтым ужо. Яна алюмініевая ўжо канструкцыя. Яна мне будзе перашкаджаць даставаць бак гэты, але калі крыху Блін. А яно з гэтай яшчэ спалучана, так? Блін, а як тебе дастаць-то? Можа спачатку я трубы туды гэтай достану усе, і потом буду придумывать, як гэта ўсё доставаць да цалкам. Давайте. Труба, ты можешь достать? Не могу я тебе достать просто. Просто потягнуть и достать. Так, эта конструкция вся. А, яна атрымліваецца не замацаваная. Так, калі я разрэжу гэтую мягкую частку, мягкую, і просто потягну, то павінна быць усё ў парадку. Давайте з гэтага ракурсу просто адрэжем их. Оп, у двоих атрымалася. Оп, прорезали. Так, ну тады застаецца. У мяне цэнтральная гэта частка ўжо зараз незалежная ўвогуле. Тады я магу гэтай трубы даставаць просто самі па сабе, так? Яны прорежу там. Блін, ну тут... А, халера. Зараз ужо ўсё змяшалася. Может, варта было бы гэтыя трубы яшчэ разрэзаць. Вось такім... Яны рэжуцца ўвогуле, так? Не режутся. Яны занадто плотные. Блин. Пропоную табе чэшскі чэрствы хлеб. Я не зразумеў жарта. Што мне з яго? Так. Попробуем просто выпихнуть тут у пазл. Давай, за мною. Давай, доставайся. В чым проблема? Чым ты захрас? Ты ж просто бярэш і дастаешься. Либо ты просто тяжкі такі. Ну, просто тяжкі. Трубы. Хоть у працэсар. Зараз гэту цэнтральную частку ўжо... О! Калі працягваць выцягваць, то я, ў прынцыпе, магу ад гэтага ўсяго пазбавіцца просто з боку карабля. Давайте просто пацягнем усім кавалкам. І я ў бок змогу тады гэта выцягнуць, там прасцей будзе. А, чорствы значыць свежы. Сюрпрызы чэшскай мовы.
Не тое, што ты чакаеш увогуле. Цікава. Добра. Ты вось пойдзеш туды, у плавільню. Мяне толькі не зачапі. Ёсць. І вось тут я ўжо магу нарэшце дацягнуцца да гэтага баку і паспрабаваць яго выцягнуць. Галоўнае, каб не выбухнуў. Ён у мяне на баржу адправіцца. Ідзі. Запасы паветра скончваюцца. Давайте набудзем сабе паветра. Гэта самае, рухаць і шукаць у Чэхіі тое ж самае, што рухаць у Польшчы, так? Я правильно зразумеў? Не, там нешта пра шукаць было, тыпу... гвалтаваць. Окей. Усё-таки трошки рознае. Ну, у Польшчы тады памягчэй, таму што... Ну, рухацца гэта проста ебацца. Усё. Нічога супер надзвычайнага, але ў мове неўдала можа атрымацца. Але, та наконт увогуле таго, што нельга штосьці па тыпу гаварыць, нейкае слово ў іншай краіне будзе не так зразумела, ёсць маё меркаванне такое, што калі вы размаўляеце на іншай мове і вы ўстаўляеце слова ў іншай мове, якое можа значыць штосьці у, ну, напрыклад, вы прыехалі ў нейкую краіну, і любое слово з тых, з якіх вы можете сказаць, яно, ну, на вашай родной мове. Вось, яно можа быць абразлівым альбо яшчэ нейкім, так? Альбо незразумелым. Дык вось, маё меркаванне, што адзіны шлях, як прызвычаіць людзей, што у іншай мове тое, што вы лічыце, скажем так... Ну, карацей, калі я пабачу амерыканца, скажем так, які выкарыстае, ну, не амерыканца, неважна, любога чалавека прыязджаю, такой француз у Беларусі, гаворыць нейкае слово, якое гучыць як лаянка. І ён гаворыць ў гэты момант на французскай мове. Я не ведаю, я падумаю, што чалавек гаворыць на французскай мове, а не лаяцца спрабуе. Вось што я падумаю. Я не ведаю, як у каго, але мне падаецца, калі ты гаворыш на сваёй роднай мове ў іншай краіне, працягвай гаварыць, нават калі гэта словы, якія ты выкарыстоўваеш, яны могуць быць, ну, пачуты як лаянка. Паміж сабой дакладна іх можете выкарыстоўваць. Так, што... час скончваецца ўжо. Вось, маё такое меркаванне. А тыпу, ну, існуюць шмат моў, і што бы мы ні сказалі ў іншай мове, гэтае слово, любое слово можа быць лаянкай. Як нам гэта абыходзіць? Зрабіць так, каб людзі прызвычаліся, што існуюць іншыя мовы. Гэта толькі адзіны варыянт, я бачу. Вось, па тыпу, забейце просто. Ну, чалавек гаворыць на іншай мове, мала ли што ён там гаворыць. Мне знаецца, кожны больш-менш разумее, што размаўляе з іншай краіны, ну, так, акцэнты там і гэтак далей. Яны, гэтыя непрыемныя моманты будуць, калі ты выкарыстаеш гэтае слово... О, новы стикер. Гэта, калі ты выкарыстаеш гэтае слово, калі, напрыклад, калі я пачну што-небудзь рухаць у польскай мове, калі я буду размаўляць на польскай мове. Вось. Гэта памылка іншаземца. Вось, памылка, так? І у залежнасці ад таго, наколькі я буду выклікаць дысананс, альбо буду не падабацца гэтаму чалавеку, я магу прайграць, скажем так, ад гэтага. Ну, мінусы атрымаць сабе. Вось, бо не хацелася гэта бы, напрыклад, у судзе выкарыстаць неўдала, так? Правильно? Вось. Але ў большасці, ну, людзі, ўсё ж такі людзі, як гэта? Людзі адначасова і поўныя ідыёты, і не трэба разлічваць на тое, што яны вельмі разумныя. Але ў той жа момант не трэба зусім за ідыётаў іх трымаць. Ну,
Ось, не кажыце гэтага людзям. Яны ўсё ж такі могуць разумець, што ну, неяк стаць у вашу ну, паразуменне нейкае праявіць. А могуць не праявіць, гэта іх выбар. На вас гэта не той, каб моцна павінна ўплываць. Калі гэта не пагражае вашаму жыццю і вашай бяспецы, вы вольны казаць як на сваёй мове колькі заўгодна. Ось, і так як правільна будзе на вашай мове. Так, працягваем далей разбіраць гэты карабель, нам там яшчэ шмат. Адразу ляцім да вось гэтай часткі, мы заднюю частку амаль усю разабралі. Там ёсць яшчэ кабіна, што цікава, вось яна збоку тут прылеплена. Можа, давайте з ёй разбярэмся, потым ужо астатняе. Я адразу яе проста адчаплю. О, адзіная памылка, я, можа, зараз раблю. Там у кабіне няма паветра свайго. Ну, можа быць, там зараз ціск ёсць, а я такі зараз разбяру, яна ўзляціць у паветра. Ну, уляціць куды-небудзь. Давайте паглядзім. Так, не, выглядае там, што адчынена. Так. О, мне падаецца, гэта новенькая. Новы постер. Ну, выглядае нармальна, то бок мы можам, у прынцыпе, да, нават знутры трошкі гэтую кабіну разрэзаць. Тэрмінал. О, вось тут яшчэ можна. Оп. Уляцела. Так. Чэпсікі? А, яны там. Плавільню. Дзе там плавільня наша? Дайшлі чэпсікі ў плавільню? Дзе? А? Я вверх ногами лётаю? А, літаральна, вверх ногами. Такі, а чаму я не бачу баржу? Куды яна падзелася? Так, гэта у нас усё ў плавільні, мне падаецца, так? Без ніякіх зменаў. Так, нават шкло. Ёсць. Прайшла гадзіна, а мы яшчэ не знайшлі нічога ружовага. Ну, гэта ж як пашчасціць. Яны зайцатрусы могуць быць, а могуць і не быць. Так, тэрмінал гэты. З яго можна нешта дастаць, не? Ну, уже дроты там толькі. Опс, кабіну так моцна адрываў гэты тэрмінал, што ўсю кабіну забой пацягнуў. І так сама на баржу пойдзеш. Дзе кабіна? Куды яна паляцела? Вось яна, улятае. Дзверы адпраўляюцца ў працэсар. Для тых, хто, можа, далучыўся, я зараз час ад часу буду паўтараць адно і тое ж, для тых, хто ўжо чуў для вас нічога новага, але я займаюся перакладам Disco Elysium, і зараз увогуле, ну, спрабую як мага больш вас трымаць, ну, каб вы ведалі, што ўвогуле як ідзе прагрэс. Сёння, альбо учора, калі дакладна, я разбіў вельмі у гульне гіганцкая колькасць радкоў, просто гіганцкая, і я не мог дагэтуль зрабіць пераклад, ну, аўтаматычна я зрабіў часткі, але калі я бы працягваў такім жа чынам, хутчэй за ўсё бы гэта ў мяне заняло яшчэ прыкладна тыдзень, просто кожны дзень у мяне ёсць, там ёсць абмежаванні ў чата GPT на колькасць таго, колькі запытаў можна рабіць. Для гэтага мне прыйшлося, каб гэтую рэч паскорыць, я учора ўвесь вечар перарабляў гэтую сваю справу, перакладчык гэты, і каб ён мог, таму што ў чат GPT ёсць запасны варыянт, як з гэтым працаваць. Так вось гэты запасны варыянт спрацаваў, то бок я магу апрацоўваць значна больш тэксту ў дзень, гэта працуе, але яшчэ не тэставана так добра. Я паспрабаваў гэта на пэўнай колькасці, гэта я адправіў 40 000 радкоў дзесьці учора, і яны дзесьці за 2 гадзіны, прыкладна за гадзіну апрацаваліся. Гэта павольны рэжым, ён павольней, чым звычайны, але пры гэтым дазваляе апрацаваць значна большыя аб'ёмы гэтых даных. Вось.
Вось з ім я учора учора мы займаўся. Сёння я планую адправіць астатнюю частку. І калі ўсё атрымаецца, то ў прынцыпе з такой хуткасцю заўтра ў раніцы альбо днём у мяне павінны быць усе пераклады гатовы. Пераклады ўсяго тэксту ў гульне. Акрамя кнопак. Кнопкі зроблены тэкстуры, гэта свая асабістая там гісторыя з імі. Вось. Гэта не значыць, што я змагу заўтра жа, напрыклад, зладзіць стрым па дыскалізіум, бо мне спатрэбіцца яшчэ перапакаваць шрифты, а шрифты займае, перапакоўка шрифтоў займае, ну, нармальна так часу, можа 2-3 гадзіны. Вось. Таму я заўтра, хутчэй за ўсё, на заўтра будзе, тэкст будзе, але гульня яшчэ ў працоўным стане не будзе яе. Ось, так што прыкладна мае планы на сёння-заўтра. Так, як бы цябе проста разрэзаць? Давайте просто адрэжам гэта калідор. Я бы жадаў яго неяк адчапіць, але, на жаль, там няма гэтых месцаў для адчаплення. Толькі разрэзаць. Вось так. Осторожненько, каб сэканоміць як мага больш. Я не жадаю губляць шмат яго. Оп. І ён пойдзе ў плавільню. Это ў працэсар. Я сказаў працэсар. Пайшоў. А гэта ў плавільню. Ось. Вітаю, гемонкі. Зато ведаем, што ў Чэхіі нельга шукаць нічога ружовага. Не шукаем нічога ў Чэхіі ружовага. Дамовіліся. Вітаю, гемонкі. Ніводнага ласкаціню на гэтай касмічнай станцыі. Ну, мы яго і не шукалі. Можа, мы дрэнна шукалі. Нам проста лепей было шукаць. Так. Добра. Ёсць. У нас это таксама пойдзе ў працэсар. Пайшло. Частка нашай сістэмы падачы паліва. Можа, там яшчэ трубы у куце сабраліся. Калі мы даставалі гэты бак, яны там апынуліся. З імі разбяремся трошкі пазней. Так. Яшчэ панелечкі, яны нармальна каштуюць, так? Мне падаецца, гэтую штуку можна проста цалкам дастаць і на баржу адправіць, так? Либо трэба адрэзаць там яшчэ нешта. Да, так, мне падаецца дакладна... Вось. Ёсць. Так, у Чэхі трэба шукаць піўніцу. А у чэхаў піўніца гэта што? Ну, погреб? Альбо як? Бо зараз, каб я вам не нахлусіў, у польскай же, па-моему, таксама піўніца гэта, ну, погреб. У польскай, па-моему, піўніца гэта погреб. Я магу зараз нахлусіць, мне падаецца. Так, і гэта таксама можна накіраваць тады ў працэсар. Чаму яна там так дзіўна зачапілася? Давай, у працэсар. Давай, у працэсар. Ну, чаму ты не жадаеш? Ну, за халера. Давай-ка. Вось так, з гэтага боку. Вось так, нормально, пайшло. Піўніца ў Чэхіі гэта сэнс жыцця. Гэта, як гэта, краевугольны камень усёй дзяржавы, я б сказаў. Так, вось гэтая частка. Гэта тое, што у нас засталося ад рэактара. Яно было падчэплена да гэтага пакою, і ў гэтым пакоі ішло ахалоджванне праз гэтую трубу. Гэта ўся кавалак выглядае, як быццам бы яно пойдзе ў працэсар, і мне нічога не патрэбна змяняць. Так. Так, мне падаецца, калі я магу гэта разрэзаць, я магу адрэзаць гэтую трубу. Вось так.
Блін, увогуле спаліў яе. Ну ладно. Усё гэта можа ісці ў працэсах. І гэта так само. Object processed. Transferring credit. Амаль скончылись задняя частка корабля. І цэнтральная у нас таксама разабраная, по-моему, цалкам увогуле. У выніку здаецца толькі перад самым. You got about 5 minutes to do it. Weaver out. Tether supplies are dropping. Processing valuable objects. Credit Ось гэтую халеру. Які ўвогуле даставаць? Мне патрэбна яе адрэзаць? Альбо яе там трымае нешта? Труба гэта трымае. Давайте я просто... Я магу перагрэць яе? Магу перагрэць просто. Вось і ўсё. Разабраліся з гэтым. salvage destroyed. Праз дзверы яна пралезе, яна ж здаравенная. Не? Мне падаецца, занадта вялікая для гэтай дзверы будзе. Не, праз дзверы не пралезе. Тады разрэжам зараз знізу. Прыкладна так. Оп. Адразаем усю падлогу. І ёсць. Напэўна, так і выглядала штодзённая праца Айзека Кларка для Dead Space. Я думаю, што так. У пэўным сэнсе дакладна. Ён-то увогуле там інжынер, то бок я не думаю, што ён дакладна толькі гэтым і займаўся. Але, ну, калі ты на касмічнай станцыі, то вельмі важны момант — гэта магчымасць увогуле прабрацца там, дзе, ну, калі ў цябе пашкоджанне у... Скажем так, калі нешта праблема нейкая з будынкам, мы звычайна выходзім там на вуліцу з будынка і можам адрамантаваць нешта звонку, так? Там, калі праблема з машынай, калі мы сядзім у яе, каб адрамантаваць штосьці, мы звычайна выходзім ну, на знешнюю частку. І вось Айзек Кларк, я думаю, шмат працаваў канкрэтна ў космосе, таму што у яго яму патрэбны вось гэты магнітны абутак абавязковы. У нас паветра скончваецца. Яму патрэбна было у сітуацыі нізкай гравітацыі хутчэй за ўсё працаваць, калі альбо ў месцах, дзе, ну, калі ў карабелі нейкая частка адламалася, то хутчэй за ўсё там можа і гравітацыя знікнуць штучная. Таксама можа быць недахоп паветра. І рызак вельмі зручна, каб рэзаць штосьці. То бок, напрыклад, ад труб тых жа пазбавіцца, на альбо метала, які на тваім шляху, які табе патрэбна неяк прарэзаць нейкія дзюркі яшчэ. Вось пры гэтым ідэальна, не падыходзячы да самой гэтай халеры блізка, таму што гэта можа быць небяспечна. Розная разгерметызацыя і вось іншае. Так што я думаю, Айзек Кларк прыкладна так і выглядаў. Так, ёсць цэнтральная частка поўнасцю. Застаюцца толькі пярэднія. Вось гэта незразумела нейкія пліты тытанавыя. Я не разумею. Я іх павінен? Я магу не замарочвацца і проста накіраваць іх разам з кожухам усім унутр працэсара, каб яго проста працавала там. Але цікава, я такіх не бачыў раней. Зараз знутры паглядзім, можа, я іх магу адчапіць неяк. О, вось гэта на баржу пойдзе. У нас яшчэ хвілінка засталася. Так. Ну, знутры я не вельмі бачу чагосьці такога, чтоб трымала іх тут з гэтага боку. Так што, в прынцыпе, я думаю, можам кожух увесь разбіраць, разразаць. Адчэпім проста ад гэтай цэнтральнай часткі.
Усе стараганнікі з вонкавага боку. Мне падаецца, гэтыя вонкавыя, там не памятаю, нешта было ж у першым, там другім ДЦП, ну, другім менш, у першым усё ж такі Ішымура і там як карабель. Там я памятаю, што патрэбна было на вуліцу выбрацца, але літаральна з-за таго, што, па-моему, сістэма абароны ад метэарытаў не працавала, нешта такое, таму ён павінен быў выйсці на ружу з гэтага карабля, на вонкавую яго часць. І вось, і звонку ўжо адрамантаваць сістэму, таму што доступу да сістэмы не было. То бок, гэта было самы крайні выпадак. Ну, то бок, у цябе ёсць сістэмы дальняга кіравання, можа быць яшчэ запасныя нейкія, другасныя сістэмы, але ў выніку у цябе застаецца, калі ў цябе нічога ні галера не працуе, хутчэй за ўсё пакінулі нешта для кіравання ўжо літаральна на самой там турэлі альбо нешта такое. По-моему, такое нешта там было, і гэта было плюс-мінус лагічна. А вось. Таму што калі ў цябе ўжо не халеры ўсё адвалілася, то хаця бы кансоль павінна быць, якая літаральна самім апаранце, вось на ім самім будзе рабіць тое, што ён павінен рабіць быў з самага пачатку. Так, мы зрабілі 5 мільёнаў за папярэднюю змену. Гэта даволі нармальна. За ноч у нас знялася 620 тысяч, просто за тое, што мы паспалі. І за тое, што мы смену ўвогуле пачалі. Увогуле нам засталося выплаціць фірме, наш доўг складае 1 мільярд 100 мільёнаў. Так што пакрыху набліжаемся. Адзінае, што я памятаю, толькі што я клапатаў нібы слон. У асабістасці ў гэтай у беспаветранай прасторы, так? Там літаральна ўсе гукі адключаюцца, у цябе гук бутал падвышаецца, і ты такі ў напружанні проста не так. І так тук-тук-тук. Усё, больш ні халеры ў гульні не застаецца. Калі мы пачыналі, не памятаю. Гэта захаванне, вось гэтае захаванне працягваецца з самага пачатку альфа-доступа гэтай гульні, а гэта значыць, што, магчыма, 7-8 гадоў гэтаму захаванню. Я не ведаю, з якога яно пачыналася. Ладно, можа не 7-8, можа 6 гадоў. Ну, я не ведаю, калі яна там у ранні доступ толькі з'явілася. Ось, так што гэта шмат часу прайшло. Salvage secured. Account credit applied. Так, я пачаў адразаць знешнюю частку. Давайте працягнем гэта рабіць. Кожух гэты. Яго, мне падаецца, нават адрэзаў ўжо. Так, па выглядзе. Калі мы просто націснем вось зараз. Опа, панель паехала. Добра. Мы зараз, у прынцыпе, можам увесь гэты кожух і разабраць. Оп. Вось гэтыя панелі. Дзіўныя. Так, давайте-ка вас трошки ўніз усіх. Блин, скончыліся мае ніткі гэтыя. Трэба іх больше набор, ну, пашырэнне для набору набыць. Ёсць? І давайте адразу паліва набудзем, бо яго менш за палову. Блин, там паліва было ў самім караблі, я забыўся. О, у гэтага карабля 2 кабіны было. Ну, зараз одна засталася. Будзе яшчэ яе адрэзы, толькі ўпэўніцца, што там паветра ў яе няма. Давай, падымайся. Сілы не хапаем. Добра. Просто ляці тады. Атрымаецца так? Не? Мо не атрымаецца. Не атрымаецца. Так, як там адмяніць усе? Адпраўляйся наверх. Ось туды.
пачапляем іх за якары гэтыя. Ось, з пазітыўнага ад Disco Elysium. Калі так атрымаецца, што Disco Elysium будзе перакладзены і, ну, я буду, скажем так, прыйду ў пэўную кропку, калі я буду задаволены яшчэ рэдактурай, вось, і калі у нас будзе яшчэ, ну, скажем так, падтрымка гэтага ўсяго, то у мяне будзе на выбар зрабіць дзве рэчы. Нягледзячы ні на што, гэта дадатковы досвед таго, што я раблю. І я думаю, яго можна будзе выкарыстаць для пераклада яшчэ чаго-небудзь. Бо такім чынам можна будзе паляпшаць гэта, ну, скажем так, рабіць больш. Але ў першую чаргу я жадаю давесці да Disco Elysium у любым выпадку да добрага стану, таму што без лайнкі якой нахрен Disco Elysium, правильно? Вось. Прывесці ў нейкі файны стан, і потым ужо можна думаць над нечым іншым, калі ўвогуле буду займацца нечым іншым, ну, якім-небудзь перакладам. Вось, мне вельмі падабаецца тое, што я зараз ведаю, я ўжо гаварыў, дзяліўся гэтым, ведаеце, калі я змог перапакаваць гэтыя ўсе тэкстуры і, ну, змог зрабіць прататып, я такі, блин, да я зараз ввогуле любую гульню на Unity зараз вам забахаю, лёгка. Ось такое, ну, по типу настрой быў. Зараз я трошки падуспакоіўся, бо ўсё ж такі прататып гэта прататып. Гэта паказвае, што ўсё гэта ўвесь працэс дасяжаны і яго магчыма ўвогуле зрабіць тэхнічна. І я не зламаюся на гэтым. Астатняе ўжо як бы дапрацоўваць. Так, пасля перакладу Disco Elysium можна друкаваць кнігу, як і пераклад Disco Elysium под крou і літары. Ну, насамрэч такое можа быць. Мне лепей быць вельмі асцярожным з гэтым са сваім аптымізмам. Я спрабую, скажем так, я спецыяльна спрабую занізіць свае чаканні. Ось. Бо у мяне ёсць тэндэнцыя, што я іх завышаю час ад часу. Ось, напрыклад, мае чаканні ад аўтаматычнага перакладу былі вышэй. Ён даў рады, я лічу, што ўсё ж такі гэта пазітыўны результат, але, ведаеце, хацелася б, каб увогуле можна было толькі аўтаматычным перакладам гэта ўсё вырашыць, і мне засталася б мелкая рэдактура толькі. Ось, гэта не выглядае як тое, што гэта будзе мелкая рэдактура пакуль што. Ось. Я зноў жа, зараз з-за таго, што ёсць мы гол прабілі, то у мяне будзе магчымасць, калі вось гэта я ўсё зраблю на больш таннай мадэлі, у мяне будзе спроба, можа быць, зрабіць тое ж самае, я выпушчу альфа-версію, я паспрабую нейкі даволі вялікі кавалак гульні ўзяць і ну, каб не ўсё проста грошы кідаць у гэта. Я паспрабую нейкі кавалак пэўны кінуць поўнасцю пад аўтаматычны пераклад, але ж на больш, ну, на той же самой версіі мадэлі, але больш дасканалай. Я не думаю, што яно моцна палепшыць результаты. Ну, значна мацней яны будуць, але будуць лепей, таму што на тых невялічкіх кавалках, на якіх я эксперыментаваў, у, скажем так, 2 з 3 выпадках яно было трошкі лепей. Пры гэтым там нічога такого надзвычайнага, што нельга было б просто выправіць рукамі. Ну, там не ведаю нават. Складана гэта патлумачыць. Там, карацей, быў прыклад, калі вы разумелі, там у сказе было слова на ангельскай было all right, так, ну, по типу добра, усё ў парадку, альбо згода, ну, як заўгодна тут перакласці, у залежнасці ад кантэкста было б увогуле ідэальна. Кантэксту у мяне там не было. І там, ну, далей ішоў далей інш, ну, сам сказ, фраза гэтая радок працягваўся. Так вось all right, ён на міні-мадэлі, гэта вось спрошчаная, яно пераклала як ўсё ў парадку, ну просто блин, усё правільна, вось, усё правільна, ну по тыпу усё карэктна, а у пашыранай версіі яно пераклала добра, і вось добра там пасуе значна лепей. Пры гэтым не заўсёды нават, ну, калі некалькі разоў паўтарыць тое ж самае, ну, той ж самы пераклад заставіць яго перакласці, ён не заўсёды будзе даваць адзін і той же адказ, ён будзе даваць розныя адказы. І справа ў тым, што на больш дасканалай мадэлі ён з 5-6 спроб выдае ўсё ж такі не добра, а іншае, і наадварот, у міні-версіі ён час ад часу сам выдае добра, то бок
тут хутчэй паляпшэнні будуць такія не самыя моцныя. Усё праваруч. Ну, хоць гэтага няма. Ну, у мяне быў эксперымент з ангельскай. Ну, я эксперыментаваў чат GPT з ангельскай на беларускую і чат GPT з польскай на беларускую. Вось гэта эксперыменты былі. І атрымліваецца так, што ў прынцыпе з ангельскай няблага. Ну, вельмі няблага. Пры гэтым Google Translate не дае рады ўвогуле з ангельскай на беларускую. Гэта, ну, літаратурны тэкст зусім дрэнна. Але ў некаторых выпадках лепей, чым чат GPT. У большасці сваёй горш, але час ад часу лепей. Ну, вось. Але атрымліваецца, я апынуў у такой сітуацыі, што то херня, што то херня. Ну, тут я як бы у пэўным выпадку я атрымліваю штосьці, штосьці горш, штосьці лепш. Вось такі выбар. Я пакуль ўсё ж такі вырашыў узяць чат GPT і з ім поўнасцю ад яго буду адштурхоўвацца, таму што ён збольшага хаця бы гучыць неяк літаратурна. Так, у яго багі яны не пераўтвараюцца ў нейкія дзіўныя зусім фразы. Яны бываюць дзіўныя фразы, там не адмяніць гэтага ніяк. Там ёсць кабзда, якія ненармальныя фразы. Але не ведаю, памылкі чата GPT мне выправіць будзе прасцей, чым памылкі Google Translate, просто візуальна, таму што часцей за ўсё ён, напрыклад, неправільным склоне просто слова выкарыстаў. Вось, альбо нешта такое. Пры гэтым мне не патрэбна там шукаць сінонім. Сінонім падыходзячы, слова падыходзячае, просто, ну, не патрэбна прыдумваць, чаму ён увогуле ўзяў гэтую камбінацыю словаў, ну, з галавы. Я просто магу зразумець сказ, скажем так. Вось яна розніца. Вітаю, Нернурем. Вітаначки. Ось, так што справа такая, ну, там мне падаецца яшчэ пакуль рана гаворыць аб удалых перакладах, аўтаматычных перакладах з беларускай. Вось, Baldur's Gate 3 для параўнання. Я, шчыра, я не усталёўваў мода на Baldur's Gate 3, я жадаў, але так і не дабраўся. Я жадаю прайсці ў арыгінале і толькі потым, можа быць, усталюю беларускі мод. Так, упс, што? Не, ён не зусім зламаўся, толькі трошкі пашкодзіўся. Вось, я жадаў прайсці ў арыгінале, толькі потым беларускі мод усталяваць. Паспрабаваць паглядзець, як яно выглядае. Я пытаў, чым перакладалася, і перакладалася яно з расейскай, выкарыстоўваючы Google Translate, наколькі мне вядома. Магу памыляцца. Вось, таму я вось свой эксперымент паспрабую зрабіць і будзем, ну, паспрабую падзяліцца досведам таксама. Можна будзе параўнаць результаты, што лепей у такім неапрацаваным варыянце. Так. Так, вось іх трэба ўдала пераключыць. Я не памятаю, мне патрэбна, калі ніводна не гарыць, мне падаецца. Так. Так, калі ніводна не гарыць. Ёсць, а там есть яшчэ нейкія? Так, сканер. Электрычнасць, по-моему, вось так будзе. Не, гэта аб'екты. Не, вось гэта электрычная частка. Ці ёсць яшчэ нейкія электрычнасці тут? Вось ты у нас нешта, так? Ёсць. Ёсць. Паветра зноў скончваецца. Паспелі. Мне падаецца, гэта былі ўсе электрычныя засцерагальнікі. Мне падаецца так.
тут ужо генератор тады можна здымаць, так? Засцерагальнікаў няма. Вось ён нават электрычнасцю не дзёмнуў. Кайфы. Я буду ўсё роўна трымацца да яго далей. Не хапала, каб ён мне электрычнасцю ударыў. Так. А што тут у нас застаецца тады? Мы ж амаль разабралі гэтую частку. Account credited. Унутры вось гэта ўсё падаставаць, так? Застаецца. Salvage deposit confirmed. Applying credit. Кантэйнеры яшчэ. Оп. І ты таксама? Salvage deposit accepted. Credits transferred. Угу. Навели парадок. Cutter, Лесвіца. you got 1 minute left. Time to shift your biscuits. Блін. Можна лесвіцу неяк разгарнуць, калі ласка? Лесвіца, пошли со мною. Или ожидаешь жить? Я сам разгорнусь специально для тебя. Salvage secured. Applying credit. На Elden Ring отправляется 1000. Дякую велике. Credits deposited. Так. Мы можем. У нас засталося 15 секунд на этой смене. Корабль збольшага ўжо разабраны. Тут засталося. Salvage Мы дакладна будем deposit браць одну яшчэ смену, Account бо credited. самыя узнагароды, скажем так, грошы зарабіць, прасцей купляць карабель і самыя здаравенныя кавалкі з яго забіраць. Але чым бліжэй мы да канца, тым больш мы пунктаў зарабляем. І вось гэтыя пункты можна выкарыстоўваць не толькі, каб паляпшаць свае рэчы. І рангі нам дае яшчэ дадатковы досвід па ранках. Гэта самае лепей за ўсё выконваць як мага больш узятых пунктаў на караблі, то бок запаўняць іх як мага мацней. Вось мы, у прынцыпе, на караблі яшчэ пакуль нічога не выбухнула, мы яго не настолькі пашкодзілі, таму грошы хутчэй за ўсё мы збольшага ад яго атрымаем, можа нават усе ўзроўні. Hello Shipbreaker. Overnight genetic backup complete. Pattern deviation nominal. Have a good day. Можа на паляпшэнне хапае нейкае. Сам працоўны касцюм. Так, рэзіст электрычнасці, не, гэта халера з ім. Выбухоўка, колькасць выбухоўкі не вельмі важна. Рухавікі. О, вось гэта было прыемна. Максімальная хуткасць. Тармаза мацней. І набор паліва. Ён не настолькі ж моцна падвышаецца. Ладно. Яшчэ падумаю. Так, вырастае. Што гэта? Дыстанцыя і моц наших гэтых нітак. Давайте іх возьмем. Дыстанцыя не вельмі важна ўжо, мне падаецца, і нармальна. Тут. Няхай ён наш рызак ахалоджваецца хутчэй. Просто зручней працаваць будзе за ім. Ну што, на што-небудзь яшчэ хопіць? Не? Хутчэй за ўсё не. Гэта... сканер можна палепшыць. Так, дакладна, я ж забываюся на яго. Розныя рэжымы яму адчыніў і ўсё, і больш забіў на яго. Трэба будзе сканер палепшыць таксама. Ну ўсё тады, засталося гэтую частку, просто можна... Не падаецца, нават пустая там унутры, не?
Ну, амаль пустая. Ой, забрать. Палево собі заберем. Salvage deposit secured. Credits awarded. Salvage deposit confirmed. Applying credit. Упс, ударив її трошки перекидав. Ось это оторвали. Зараз возьмем і просто одрежем усю гэтую халеру цалкам. Увесь гэты коридор. А? Это что у нас? Credit applied. Окей. А, блин, там ні що нічого можна забити на є. Так, я думаю, ми увесь коридор можемо одрезати. Ось так, прикладно. Прицеливаемся и поехали. Я уже насквозь. Не, насквозь не отрималося. Так, і з гэтага боку. І мне падаецца, там яшчэ трымаюцца невялічкія алюмініевыя часткі. Вось гэтыя. Іх прыйдзецца таксама адразаць. Ёсць. Тут яно адчапілася ўжо. Вось тут яшчэ трымаецца. Оп, кавалачак. Salvage destroyed. Avoid damaging Куди там valuables. тебе? Ляці. Усё, гэты калідор можна, ў прынцыпе, адштурхоўваць у бок. Зараз, калі ён будзе... Не, пачакайце, што ты трымаецца за штосьці. За што ты трымаешься? Альбо ты проста цяжкі. Я не бачу, каб яно трымалася. Я ўжо проста вага. Так, просто вага, яно вельмі цяжкае. Зараз з-за таго, што я ўсё адчапіў ад яе, яно павінна застацца тут. Вось гэта яшчэ можна адарваць. Вось, яно будзе вісець тут, а сама ўся халера гэта ўвесь туннель гэты уедзе. Раскідае проста рэчы навокал. А мы іх пакрыху рассартуем. Яно уязджае. І у нас у працэсар. Salvage deposit accepted. Credits transferred. Не, стой. Блин. Атрымалася. Утрымлівайся. Оп. Улетела правильно. Ты ў баржу пойдешь. Ты у нас у працэсар. Ты у нас у баржу. Salvage secured. Applying credit. Усё мне падаецца. А, не, вось, апошні. Processor deposit accepted. Credits awarded. Ёсць. Salvage secured. Account credit applied. Прыбіраем гэтыя ніці. І ўвесь туннель няхай ляціць у апрацоўку. Не ў апрацоўку, у плавільню. Ну ўсё, у нас засталося толькі невялічкі кавалак. Самая пярэдняя частка. Давайте возьмем кабину, там невеличкая кабина у нас есть. Ну, давайте мы ее изнутри разрежем. Все, разберем. Ось это. Оп, постер. Моё. Salvage deposited. Applying credit to account.
Я там кабіну не адчапіў? Не, добра. Я зараз у папярэдні раз было не так зручна. Так, тэрмінал. Вось гэта тэрміналы, по-мойму, мне карысна. Давайте з іх достанем. І тут якая ёсць невялічкая фішка ў гульне. Вы можете некаторыя прадметы, напрыклад, тэрміналы, вы можете не адпраўляць цалкам і зрабіць за іх нармальную такую колькасць грошай. Вы можете з іх даставаць нейкія элементы. А вось у чым сэнс таго, што я элементы гэтыя дастаю, я не до конца разумею. Там ёсць дадатковая па тыпу шкала, якая як бонусы зарабляем, альбо нешта такое, калі збіраем пэўныя элементы, пэўную колькасць. І вось гэтага я не до конца разумею, бо ў мяне якраз такі гэты тэрміналы і патрэбна было разбіраць. Вось зараз я іх паразбіраў, а тое, што мне патрэбна было, я нешта не атрымаў. Таму што мне патрэбна было ўвогуле не дроты, а нешта там іншае. Перайдзем, калі скончым смену, я яшчэ пагляджу, што там хоча. Здаваць на мець. Ну так, там проста ёсць па тыпу момант, як прафесіянал па пэўнаму гэтаму тыпу караблёў. Вось нешта такое. Я так разумею, што ты, калі гэтыя прадметы збіраеш пэўныя з пэўнага тыпу караблёў, ты атрымліваеш сабе бонусы потым. Data Drive. Ось тэрмінал, камп'ютарны тэрмінал настенны, які калі разабраць, калі з яго дастаць проста ўсе дэталі, так ён каштуе 97 000. Так? Але калі я гэта дастану з яго ўсе дроты, ён стане каштаваць 50 там, альбо 500. Жарт. Так, праверяю гук. Добра. Гук ёсць. Чыкнуў зараз. Блин, вось зараз ён 65 каштуе. Мне патрэбна было яго ўсё ж такі пакінуць. Я не тую кнопку зараз націснуў. Бо дроты гэты мне, наколькі ведаю, увогуле не патрэбна. І не даляцеў. Raw material deposited. Salvage deposit confirmed. Ён там даляціць сёння, альбо гэта толькі паслязаўтра будзе? Не спяшаецца. Ну ладно, няхай. Давайте адразаем тады ўсю кабіну. Давай, туды. Короче. О, пайшло, яно там зацягнула яго. Нарэшце. Material processed. Credits deposited. Processing valuable deposit. Credits transferred. О, там консоль була. Блін, там консоль була на тым кавалку, які я закінув. Тримається? Не тримається? Ні? Ні? Зараз допомогу йому. Ну все. Raw material accepted. Так. Кабіна мінус. Что у тебя засталося нешта звонку гэткага, не? Пярэдная панель ідзе на працэсар. Яна нічым ніяк па-асабістаму не выглядае. Табы. Тады, як звычайна, бярем корпус увесь, здымаем і ўжо ўнутраную частку разбіраем, куды ён там спатрэбіцца. Для гэтага нам патрэбіцца трапіць бліжэй да самого кожуха з унутранага боку і паадрызаць гэтыя балты. Осталось 5 хвілін. Я не ўпэўнены, што я за гэтую смену паспею ўсё разабраць. Пры гэтым будзе шкада трошкі новую смену запускаць, калі ў мяне там амаль нічога не будзе. Таму што кожная смена мне грошай каштуе.
Оп, амаль перагрэліся. Добра, што мы палепшылі наш рэзак. Ён зараз перагрываецца не так моцна, я магу грэць і грэць яго. Так, а ты у нас пойдзеш, ты на баржу пойдзеш. І мы кранаем пакуль. Яна там невялічкая ячэйка электрычнасці. Ну, не як генератора, просто як батарэйка такая яшчэ дадаткова. Але ўсё роўно можа жахнуць электрычнасцю. О, гэта. Адрэзалі. Ёсць. Мне падаецца ўсё. Не ўсё. Вось цябе. І тут яшчэ цэлы люк увогуле адрэзаць. Цікавая логіка, што кожная смена каштуе грошай. Мы гуляем, нами кіруе карпорацыя. Вось. Нам патрэбна ўсё ў арэнду, ўсё, што мы з сабою носім, яно ўсё арэнднае, і мы нічога з гэтым рабіць не можам. Увесь інструмент, які ў нас ёсць, мы за яго плацім грошы. Так што прыходзіцца мы вельмі далёка ў далгах у гэтай кампаніі. Ось. Не, гэта на не ІП, гэта... Што яшчэ нешта пашкодзілася? Блін, паветра скончваецца. За паветра мы плацім грошы. І гэта яшчэ ў кампаніі, у якой мы доўг і выплачваем. Ось. Он не памерце. Так, за гэта яшчэ больш... Паміраць не танна ў гэтай гульне, бо... Жыць не танна ў гэтай гульне, бо кожную ноч вось гэтая робіцца наша копія, так? Ну, каб мы захоўваліся. Гэта, так скажем, захаванне нашае. Але яно каштуе грошай. Ось, таксама. Так што мы бясконца плацім грошы, зарабляем грошы. Так, карабель амаль гатовы. Толькі вось 2 хвіліны нам не хопіць. 2 хвіліны нам не хопіць. Так што давайте ў працэсар. Гэта адправім. Тут засталося толькі... Пачакайце-ка, кожух он павінен быць ужо адарваны. Так, ён поўнасцю ўжо адарваны. Я магу яго проста разабраць і ўсё. Ты таксама ў працэсар пойдзеш? Тады. Ты ў працэсар? Мне падаецца. Вось яшчэ один болт застаўся. Карпоратакратыя, так. Это яна самая. І сюжэт, у прынцыпе, гульні аб гэтым. Толькі што цікава, вось сёння мы гуляем, так? Дагэтуль сюжэта накідвалі амаль у кожную смену. Зараз нешта ціха, маўчаць яны. Я толькі зараз гэта заўважыў. Я так-то не вельмі ўвогуле і сачыў за сюжэтам, бо зноў жа з-за таго, што захаванне гэта старое, і я не ведаю, можа быць, я прапусціў пэўны кантэнт, і плюс яшчэ на стрымах, калі шчыра іх слухаць, там не настолькі моцны сюжэт, каб дзеля яго варта было гуляць, але ён проста дае вось адчуванне гэтага далучэння да сусвету, скажем так. Оп, не паспелі. Я думаю, яно варта яшчэ одну смену, бо мы можам зарабіць да 4 мільёнаў амаль яшчэ, і плюс пры гэтым яшчэ один узровень атрымаць. Так што яно таго варта. Новы ранг 14. Ёсць. Судзячы на іх сімвал кацінай лапы, гэта катакратыя. Просто вельмі трапна. Яна яшчэ Link Salvage. Link гэта рысь. Кампанія. Good morning, shipbreaker. Please enjoy the following inspirational message. Success is not the key to happiness. Happiness is the key to success.
If you love what you do, you will be successful. Так, цікаво. Новий геймплей з'явився. Наш новий узровень дав нам здольність працювати з новою небезпечною холерою, радіаційними матеріалами. Сучасні кораблі, як у лісті гэта написано, мають зараз системи, які обороняють від радіації і при гэтым, скажем так, очищають від яе. Ось. Не ведаю, не питайте. Есть радіаційні фільтри. Ёсць спецыяльныя фільтры, у якіх захоўваецца гэтая радыяцыя, не трапляючы ўнутр карабля. Ось. Такім чынам, атрымліваецца, нам гэтыя новыя караблі будуць ужо, хутчэй за ўсё, могуць быць трапіць з гэтымі радыяцыйнымі фільтрамі, нам за імі яшчэ працаваць прыйдзецца. Інструкцыя, як здымаць іх увогуле. Цудоўна. І новий тип корабля Gecko Station Hopper. Добре. Протягуємо. Rise and shine, 52. Let's have a chat. О, пішов сюжет. We agreed we wouldn't change anyone's workload without talking. Did we? Oh, I think you might have suggested it at one point. But here's the thing. I'm looking at the report, and this crew just still isn't quite hitting the targets. What are the targets? Well, they're higher than this. So, we need to bump everyone up a level again. Wait, we just did that. We just raised them. Look, this team is good. You need to give good salvage to a good team. And for you, 52, that means you'll be moving on to... let's see here. Radiation. That's right. Я не ведаю, што гэта я раблю зараз. Я размяшаю ўсё весь тое смецце, якое назбіраў з тэрміналу, і зараз устаўляю нейкі карабель. Вось гэты. Чып доктор Тем. Механічны доктор. Нейкі ўзроўні атрымліваюць за гэта. Давайте працягваць. Можа быць, гэта будзе карысна. Цікава. То вось для гэтага я гэтае смецце ўсё і збіраў, так? Так, але я наберу максімальна вось гэта. Gate ready. Цікава, што гэта за халера я ўвогуле бачу. Карацей, тут запаўняецца нейкая шкала, чым больш я рамантую гэты карабель нейкі, я не ведаю, яна рэальна абстрактны, тым больш запаўняецца гэтая шкала, і можа быць, мне нейкую ўзнагароду дадуць за гэта. Шмат паведамленняў, якія не чытаў. Пакінем гэта як ёсць. Паляпшэнні для інструментаў. Рухавікі, шлем, колькасць паветра. Павялічваем. І можа адрамантуем рухавікі? Не, давайте пратрымаем, пакуль мне гэтых набораў для ремонту не бясконцая колькасць даволі. Амаль карабелі гатовы. Тут... О, полетела кавалочак. Я ў папярэдні раз яго запусціў. Улетаю. Так, гэта. Далей раскидываем. Это у процессор. Оп. Увогуле шмат чаго разваливаецца. Interlink Systemics. Вы у процессор пойдете. Раз. Два. Пропампую гэту летучую цэглу, гаспадар Экзібіт. Я устаўлю вам касмічны карабель унутр касмічнага карабля. Каб вы маглі лётаць на касмічным караблі, пакуль вы лётаеце на касмічным караблі. Давай-ка. Чаму гэта... О, блин, я на нек дзіўна я падчапіў.
Горш, по мне падаецца, толькі зрабіў. Блін, пра маніторы забыўся. Valuable objects processed. Credits awarded. Нешта, я зараз... Airlock консоль. О, там кансоль некалькі улетела. Ну нічога, я спадзяюся, я 7 ранак на гэтым караблі ўсё роўно зараблю. Грошы павінна хапіць. Зараз трэба трошки больш уважліва дэталі адпраўляць. Вось, напрыклад, вось гэта. Панелькі гэтыя шмат каштуюць, іх трэба не забываць. Лямпачкі шмат не каштуюць, але я ўжо прадзяўбаўся некалькі разоў зараз, таму мне трэба сэканоміць трошки. Так, вось тут. Будь ласка. Ходзіш са мною. Ну, штосьці ружовае, хутчэй за ўсё, калі і будзе, то ў наступным караблі. Credits awarded. З гэтым караблем не пашанцавала. Salvage secured. Credits deposited. Salvage deposit secured. Вось гэту Credits яшчэ. awarded. Salvage deposit registered. Account credited. Так, што у нас па грошах? Мы амаль да 7-го рангу дабраліся. Ружовенькая. Рэгана, ты шукала нешта ружовенькае? Глядзі. У нас такой уже ёсць постер. Але ўсё ж такі, ружовенькая. У нас я яго забіраць не буду, я яго на баржу адпраўлю, бо ў мяне такі ёсць. Бывай. Зайцатрус. Пайшоў на баржу. Чакай-ка. Толькі не кажыце мне, што мне патрэбна было яго забраць. Куды ён уляцеў? Ён уляцеў, а грошы не залічылі. Вось он. Оп. Добра. Дзіўна. Ну, карацей, мне падаецца, я пашкодзіў яго, я грошы за яго не атрымаў. Так. Ячэйкі гэтыя энергетычныя. 146 тысяч. Вось з імі трэба абавязкова разабрацца. Salvage secured. Applying credit. Мне падаецца, гэтую панель я таксама не дастану. Ну, там гэтыя камп'ютары, усе тэрміналы. Таму прыйдзецца разразаць падлогу. Salvage accepted. Credits applied. Оп. Усе тэрміналы паздымалі. Зараз будзем разаць падлогу. Прыкладна вось так. Вось так. Прыйдзецца заляцець ужо. Блин, я добра не бачу. Спадзяюся, дацягнецца. Оп, дацягнулася. І вось тут апошні надрэз. І ёсць. Лямпачкі колькі у нас? Па 3000? Ну там не сур'ёзна. Давайте ўсёй панелью гэтай. Блин, скончыліся вяровачкі. Блин. Ладно, так дацягну я ўжо. Эту гэтую. Ну? Не крутись. Пніся. Без вяровачак складана. Ну, давай вось туды. Ось, дзякую. Полетели за веровочками. Звышка зайцатрусы 100%. Супер. Самая дорогая. Увесь свет трымаецца на зайцатрусах. Я думаю, гэтай карпорацыяй кіруюць таксама зайцатрусы. Толькі рысямі прыкідваюцца з гэтымі лагатыпамі. Welcome to
Так. Паліва таксама набудзем. І вось. Ёсць. Так, постары памнажаюцца як сапраўдныя трусы. Нам патрэбна, я жадаю, каб у нас іх был просто мільён гэтых розных постараў. Каб мы кожны дзень іх маглі змяняць на адны і тыя ж. Salvage deposit confirmed. Applying credit. All salvage goals. Ёсць. Дасягнулі 7-го ўзроўня на гэтым караблі. Ну, атрымліваецца, што ў гэтую частку... Ну, астатняе ўжо не вельмі важна. Галоўнае, што мы атрымалі грошы за... Ну, атрымалі 7-й ўзровень на караблі. І... В прынцыпе, гэта ўсё я тады даразбіраць не буду, проста адпраўлю у плавільню, а гэта ў працэсар. Гэта туды, а гэта туды. Разляцелася ўсё. Прыгажосць? Processing valuable object. Credits awarded. Лямпачкі там апрацоўваюцца, якія... Ну, ўсё нармальна, неблага. Raw material deposited. Амаль ушло ў плавільню ўсё, што магло. Апошнія грошкі зарабляюцца там. Ну ўсё, паехалі адсюль. Готовы карабель? Так, мне сюды на выход. Так, ёсць. Карабель гатовы, ад яго засталося 10 яшчэ завалялася ад яго 158 тысяч даляраў. Ну, гэта ўжо фігня у памерах таго, што мы робім. Hello, Shipbreaker. Please enjoy this inspirational message. The last 10% of a job takes as much energy as the first 90%, which is why it's so important to always give 110%. Ёсць. Новы карабель. У нас жа новы тып караблёў. Ну, як, караблі засталіся, ў прынцыпе, тыя ж самыя, плюс-мінус. Але у нас з'явілася яшчэ... Як яны? Вось гэтыя фільтры радыактыўныя, новая пагроза. Давайте эканоміць на гэтых самых. Я магу зараз паляпшаць свае прадметы на тое, каб яны ламаліся павольней. Што гэта? Дадае механізм. Можна было забраць пасля таго, як мы іх размясцім. Калі неправільна зрабіць узаемадзейнічаць неправільна з механізмам, які будзе здымаць гэтую міну, то яно можа выбухнуць. І гэта спрашчэнне гэтага механізма. Добра, зразумеў. Я не той, каб імі актыўна карыстаўся на гэтым караблі дык асабіста, але я так разумею, чым у некаторых момантах увогуле без гэтага ніяк. Давайте сканер палепшым. Дыстанцыю яго. Я смяцар. Я па тыпу выбухоўкай там вынашу ўсё. Я не помню, што такое смяцар. Але я той, хто падрывае. Тут час ад часу нельга пралезці аніяк... Некаторыя рухавікі на адным з тыпаў карабляў увогуле я не вельмі ўпэўнены, як іх разбіраць усё яшчэ нават з гэтымі выбухоўкамі. Але я так разумею, без выбуховак у пэўны момант аніяк. Новы карабель. Вось транспартны карабель. Cyber Transplанетary. Блін, он каштуе да халеры. Гэта вось якраз такі, я разумею, гэта радыактыўная небяспека на ім будзе.
Рэактар другого тыпу. І вось гэта яшчэ новы 8-й каралева Валькірыя. Першага ўзроўня рэактар каштуе амаль нічога, але небяспечнасць 8-го ўзроўня, халера. 9 узроўняў у гэтага карабля, не халеры сабе. Поехали. Новый корабель. Мы же яшчэ не толькі за інструменты платим, і за нашыя скафандры, за наши там, за ўсё літаральна мы платим, за наше права ўвогуле працы. Дык яшчэ мы платим за караблі, якія мы набываем караблі, каб іх разбіраць. Так, транспортный корабель, это нечто новенькое. Цікавый. А дзе ўваход у яго? Унізе? Не. Так, добра, сканером зараз будем ацэньваць. Вось гэта выглядае кропка ўваходу. А, вось она. Блин, я не заўважыў. Літаральна тут была. Так, што у нас яшчэ ёсць? Ззаду паліўная сістэма і рэактар другога тыпу. Сістэма ахалоджвання. Так, і рухавікі яны ідуць тут. Что ты такое там выделяешься? Credit Drive. О, цікаво. Ну, в принципе, тады заходим тут. Навошта нам кампанія? Яна прадае нам гэтыя караблі, мы павінны ім грошы. Яна нам не патрэбна. Просто, скажем так, каб у гэтым сусвеце знайсці працу, гэта само па сабе складана. Вось, і кампанія вось за даўгі нас на працу гэтую накіроўвае, і у нас ёсць верагоднасць неяк адпрацаваць свае грошы. Карацей, без кампаніі мы гэта карабля не набудзем. Нам патрэбна яшчэ ліцэнзію сваю паляпшаць, каб мы маглі набываць лепшыя караблі, але гэта ліцэнзія ўнутры карпорацыі, то бок карпорацыя сама выставляе правілы на тое, хто можа набываць што. Вось такая вось халера. Так, адчыняем гэта. Ага, аэрлок зачыніўся. Так, тут паветра ёсць у гэтай усёй халеры. Нам трэба тады, я так разумею, трошки набраць, ну, павыключаць усё паветра, кандыцыянеры гэтай сістэмы кантроля паветра. Каб яго тут не засталося. Так, небяспека, там няма... Там наадварот, наперадзе там няма паветра. Нас можа выкінуць просто нахрен. А дзе сістэма гэтая для контроля? Я нешта ніводна не бачу. А, вось яна. Дзякуючы сканеру знайшоў. Вось яна. Рэгулятор атмасферы. Ага. Тут зараз знізіўся ўзровень ціска. О, новый плакат. Падабаецца. Вось наш позірк на рэактар. Толькі я разлічваў, што гэтая халера, калі я адключу, то яно забярэ паветра яшчэ і з іншага пакою. А што калі я дзверы зламаю? Я вось проста ўсё спрабую зразумець, як гэта халера будзе працаваць, калі ў мяне няма... Так, гэта халера не павінна... Тут яна не павінна зачыняцца, так? Альбо зачыніцца. О, вось, усё. Пазбавіліся, паветра больш няма. Ёсць, нарэшце. А, блин, і там паветра... А там паветра ёсць зараз у тым пакоі. Блин, мне патрэбна зламаць дзверы, я так разумею. Давайте піск дададзім. Адзінае тлумачэнне для гэтай халеры ў мяне — гэта зламаць дзверы.
Просто пасрэднік для атрымання караблёў. Ну, скажем так, яно і так і ёсць. Як і шмат якія карпорацыі так і працуюць, яны просто па тыпу... Яны наладжваюць, скажем так, становяцца пасрэднікам, а потым у выніку без гэтага пасрэдніка ты нікуды нічога не можаш зрабіць. Так, не магу я гэтыя дзверы, я магу іх адрэзаць. Давайте выразаць дзверы гэтыя. Ёсць, мінус дзверы. Усё. Як ты зараз будзеш працаваць? А чаму я... Ось зараз я яго не магу актываваць? Я не разумею. Недоступны регулятор атмосферны. Холера. То бок з-за таго, што я пазбавіўся ад дзвярэй, я зламаў рэгулятары, так? О, блин, мне падаецца, я зрабіў толькі горш усё. Я разлічваў, што калі пазбаўлюся ад дзвярэй, то я змагу, ну, праблему з ціскам вырашыць. Вы жа холера. Блин. Што мне рабіць? Мне ж патрэбна пазбавіцца ад ціска. Давайте тады адчынім увогуле на вуліцу гэтую всю халеру. Блин, тут люк тады ёсць. Прапаную тады гэтыя дзверы таксама выламаць. Блин. Не тое, на што я разлічваў. Ох, як жа дрэнна зараз будзе. О, як жа дрэнна будзе зараз. Ну давайте попробуем гэта адчыніць. Оп! Ау! Так. Жывы. Радыё пашкоджана, касцюм пашкоджаны. У нас выплывае... Пашкоджанні такія моцныя, у нас кісларод выходзіць. Касцюма, трэба адрамантаваць яго. Так, вяртаемся. Радыё вернулася. О, блядь. Не. Увогуле, конец смены. Упс. Добра. Халера з ім. Не памёрлі і добра. Мяне вельмі падставіла тое, што гэтае... Я разлічваў, што калі я адрэжу дзверы, то калі я ну, там ёсць рэгулятары атмасферы, так? І яны, калі іх уключаеш, яны аўтаматычна зачыняюць усе дзверы і потым пачынаюць выцягваць паветра. Але праблема ў тым, што я не жадаю, каб яно, ну, скажем так, выцягвала ўсё паветра. Я жадаю, каб яно выцягнула паветра, але дзверы некаторыя не зачыняла. Тады я магу пазбавіцца ад большай колькасці паветра, бо інакш могуць апынуцца пакоі, з якіх ніяк не выбраць, ну, ты не можаш выйсці адтуль, не пашкодзіўшы караблю. Стрым адрубіў усё роўна ў гэты момант. Ну, мы выжылі, але там на тоненькага. Я смену гэтую адмяніў. Ну, па тыпу, не адмяніў смену, я паспеў дабрацца да дзвяры амаль мёртвы. Там мелкае пашкоджанне ператварылася ў яшчэ больш катастрафічнае, таму што я неасцярожна ляцеў да, ну, месца ремонту. Ну вось, за гэтую смену мы зрабілі мінус 619 тысяч даляраў. Вось такі наш заробак. Віншую. Пайшлі зноwu. Мы зараз адолеем гэты карабель. То можа быць ужо горш, так? З ім. Ну, у прынцыпе, тое, што я жадаў, я зрабіў. Ад паветра я пазбавіўся. Мне падаецца, амаль ад усяго. Тут ёсць пэўныя месцы, якія пашкодзіліся з таго, што зацягнула туды паветрам. Вось гэта дзверы, напрыклад, там, яшчыкі. Так.
Тут есть одна дверь, якую я не упэўнены. Што будзе, калі я яе адчыню? Упс. Паветра там было, але жыць можна. Выйшла. О, новые яшчэ. Яшчэ больш постараў. Забіраем постары. І вось яна кабіна. Угу. Тэрміналы. Але раз'ем. О, вось гэты постар яшчэ забіраем. О, вось пашкодзіла з-за таго, што я... А не, пачакайце-ка, ён яшчэ жывы. Ён паламаны, такой пашкоджаны на першы погляд, але яшчэ жывы. Мне падаецца, нават не за маіх дзеянняў ён пашкоджаны. Ён пашкодзіўся яшчэ... Ён такі прыехаў. Рэгулятор атмасферы. Давайте яго на баржу адразу. Ну, што можа быць горш? Так, я спадзяюся, зараз адказ мы не даведаемся. Transferring credits. Так. А вось гэта частка, гэта грузавы люк. Я так разумею, так? У яго ёсць нейкі спосаб адчыніць яго? Ён не выглядае як такі. Было бы файна, мы бы просто адчынілі гэтыя люкі і праз іх дасталі бы. Іх можна разрэзаць, у прынцыпе. А давайте, можа, іх падрызаем адразу. Потому что чаму бы не, правильно? Там паветра уже не павінна быць. Мы можем просто звонку гэта ўсё адрэзаць. З'яўляецца, яно за штосьці яшчэ трымаецца, альбо там нешта перашкаджае. Давайте паспрабуем прычапіць да якара. Можа падыміць яго. Не жадаю. Добра, там нешта перашкаджае, значыць. Ён выглядае адрэзаным, таму тут нешта ў цэнтры проста трымае яго. Люк можна разрэзаць. Бедны люк. Добра, што я не яго тата. Так. Ахалоджванне сістэма. Пакуль не кранаем. Дзе-то тут павінен быць выхад бліжэй да абалонкі гэтай да ўсяго корпуса. О, во, вось гэту дверь я шукаў. Там, мне падаецца, яшчэ каністр з палівам і медкамплект. Оп. Ой. Ну, а чаму я... Блін, паліва гэтае пашкоджанае. Насамрэч. Блін. Яшчэ постер. Забіраем. І гэта пашкоджаны? Так, ён пашкоджаны. Когда? Так, мы у абалонцы. Мы блізка да корпуса. Можна па ўсяму караблю тут палётаць. Тут шмат чаго. Мы, ў прынцыпе, так, паглядзець, мае сэнс увогуле пазбавіцца ад гэтага самага. Што трымае там? Вось, памятаеце, я люк адрэзаў? Вось ён. А, ну вось ён на гэтых і трымаецца. Халера. То, што я яго адрэзаў, ні халера не дапамагло і не дапаможа, што як я пагляджу. Дарт Ролевс. Блин. Гаворкі пра гэта мне ўзгадваецца Knights of the Old Republic. Блин, файная гульня. Так. Ну, я думаю, што адзіны правільны шлях гэта браць і адразаць увесь, ну, просто ад корпуса пазбавіцца. І потым працягваць. Таму што не выглядае, што мы можам нешта іншае адчапіць нармальна. Я нават не ўпэўнены на контррухавікоў. Тут усё так упакавана. А, вось, рухавікі можна, як мінімум, знутры тут адчапіць іх. Тут штосьці. Ёсць. 'Блин, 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 'Блin, 'Blin, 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 'Blin,
А чаму так адваліўся, цікава? Добра. Нечакана. Тут дакладна ён мяне не расплюшчыць? Спадзяюся, не. Ёсць. Я думаю, у прынцыпе, калі я націсну на гэтую халеру просто вось так, я пакрыху яе штурхану і магу выбрацца на хацеў сказаць на вуліцу, але якая тут, блин, нахрен вуліца. Цікава, колькі тэксту у Knights of the Old Republic? Я там я памятаю, што праблема распакаваць, я займаўся перакладам Knights of the Old Republic, я памятаю, што там праблема была распакаваць і аднесці радкі, але гэта было ў выпадку 12-13 годзе. Ось, таму у прынцыпе тэкста там нармальна, тут амаль, ну, на 10-400, можа, тысяч слоў набярэцца. Я думаю, у прынцыпе, такі не канкурэнт, вядома, гэтаму самому Disco Elysium, але яго там да халеры. Можа, больш нават. Ну, у сэнсе не ў Disco Elysium з параўнання, а ў сэнсе таго, што з Ултаром Пярсцёнкам. Я думаю, што там блізкая будзе лічба, можа, больш. Object processed. Transferring credits. О, і заднюю частку можна адрэзаць. Бачу зараз. Глядзіце, тут ёсць сістэмы. Зараз вось гэта адрэжу. Гляджу на яе. У кожнага рухавіка свая сістэма падачы паліва. Мы адчэпім кожнага з іх. Чакайце-ка, што гэта? Добра. Грошыкі. Кожны рухавік паасобку адключыць патрэбна будзе. Спадзяюся, што зараз мне рэактар не скажа такі: о, блин, у мяне няма падключэння да рухавікоў, таму на-ка я пачну перагрывацца. Што гэта ўвогуле? Паліва падаецца, так? Вось яна, паліўная труба адключылася. Не бачу падачы. Пайшлі рухавікі, давайте іх адпраўляць. Salvage secured. Account credit applied. Не пашкодзьце адзін аднаму, калі ласачка, асцярожненька. Давайте-ка. All right, Cutter. You got 5 minutes left in this ship before they turn the lights out on you. Pitter-patter. О! Панельки-то у нас покрыху усе подваливались, правильно? Гэта ўсё яшчэ не адрываецца. А чаму яно не адрываецца? Таму што вось гэты блок. Deposit accepted Так. for processing. Он да яго як далучаны ўвогуле? Ён проста як прыклеены такі, я нічога з гэтым зрабіць не магу. Халера. НМКам 200 тысяч слоў.
200 тысяч слоў, так у удар персцёнкаў 400 тысяч 70. Ты не пераблытаў з гэта 2 мільёна, можа, ты меў на увазе, а не 200 тысяч. Я неправильно прочитал. У Kingdom Come 2, 200, 2, 0, 0 и 3 нуля. Это 200 тысяч. 470 тысяч слов у удары персонку. Я не ведаю, як я неправильно прочитал, я зараз гляджу на эту лічбу, тут 200 тысяч. Ось, 2 мільйони, я так розумію. Ти мав на увазі 2 мільйони, так? А, 2 мільйона зрозумів. 2 мільйони... Все, зараз зрозумів. Все, я... Добре, значить неправильно все ж таки. Все, дякую, виправили. 2 мільйони 200. Гэта больш, чым у гэтым самым. Чым у Baldur's Gate. Нашмат. На нормальны такі кавалак. Я ж не памыляюся, на Kingdom Come хтосьці рабіў пераклад аўтаматычны. Альбо не аўтаматычны. Просто калі, ну, мне, калі гэта, ну, всем не цікава, хто гэта зрабіў, каб я на ўсялякі выпадак яшчэ у гэтага чалавека удакладніў, альбо ў групу людзей удакладніў, як яны перакладалі. Бо гэта, ну, любы такі досвед, ён можа быць карысным для перакладу Disco Elysium, я бы ім скарыстаўся. Можа, я стратэгію сваю змяню. Ось, калі вы ведаеце, хто зрабіў... Мне падаецца, нехта рабіў пераклад Kingdom Come, так? І ён нават існуе. Мне падаецца, хтосьці са стрімераў гуляў. Ось. Гомзік... Ён робіць канкрэтна? Альбо ён гуляе у пераклад кімсьці зроблены? Гоман Лайв гэта ж Гомзік, так я нічога не пераблытаў зараз, а то зараз блытаніць. Не Гомзік, выбачаюся. Лепус гуляў беларускую версію, Woman Live гэта чалавек, які робіць. Я правильно ўсё зразумеў, правильно? Добра, я паспрабую... Woman... Я не помню, Woman Live хутчэй ўсё тут не ў чаце, так? Малаверагодна. Таму што я зноў жа, для мяне такія рэчы вельмі важна, бо, ну, паглядзець, што людзі ў асноўным робяць. Ось. Я трошки больше по-свойму спрабую, таму што мне падаецца, што гэта можа спрацаваць. Але ізноў жа, ну, я пакуль якасцю не настолькі натхнённы, калі можна нейкі якасна атрымаць аўтаматычны. Ось. Бо чым лепей будзе аўтаматычны пераклад адразу, тым менш рэдагаваць. А гэта адразу цудоўна. Так. Чаму яно... Ну, давайте адрэжам тады. Просто вось так вось жорстка. Вось тут адрэжам. Таму што гэтыя люкі ні туды, ні сюды. Яны там змешаныя нейкія. У матэрыялах. Кампазіты. Нават не кампазіты, а просто склееныя разам кавалкі. Там ёсць машынны пераклад, ён яго зараз дапрацоўвае. Так, але ж пытанне вось па тыпу з чаго, чым рабіўся вось гэтая камбінацыя, таму што з выдавецтвам Трасянкус я ўжо спісаўся і як бы у прынцыпе паглядзім, мне я яшчэ не ўпэўнены наконт, што будзе лепей, бо розныя гульні вельмі розныя бываюць, то бок некаторым гульням машынны пераклад ён нават не заўважна, ён будзе нармальна ляжа. А вось Disco Elysium не, яму балюча, там шмат фраз, якія малаверагодна, што хоць любы аўтаматычны пераклад машынны ён адолее гэта. Так што, ну, такая справа. Ладно, так, давайте на сёння я буду скончваць, я лепей пайду пагляджу, ці атрымаецца мне адправіць апошнюю частку, ну, у рэшту перакладу, прыкладна 70 ацопка радкоў, ці адправяцца яны ў мяне на пераклад, бо перакладацца яны будуць яшчэ аўтаматычна невядома колькі гадзін. Можа быць, нават сёння пабачыў гэта рэзультат гэтага. Буду перадаваць вас далей. Будзем глядзець зараз, хто у нас чым займаецца.
гляджу, Лепус гуляе ў Відьмара 3, Бел Эш у Kingdom Hearts. У якую частку зараз? Мне не показвае хутка. Давайте зазірну спецыяльна на стрым, каб пабачыць, якая канкрэтна частка. Так, Kingdom Hearts Final Mix. Гэта па тыпу яе шмат частак. Добра. Добранька. Ватафака БЛР у Squad. Тоді in Sound Mind у хороры. Шаграэль у метро Exodus. І куткі гуляюць у Sunhaven. Я вас сёння, я даволі даўно, мне падаецца... Не, на Ватафаку я вас на Дыскалізіум кідаў не так даўно. Мне падаецца, на ўсіх кідаў. Давайте да Лепуса сёння. Давайте да яго. Вось, добрага вам вечара. Я пайду далей займацца перакладам. Калі якія навіны у мяне будуць, я вам заўтра ўсё распавяду. Добрага вам вечара. Дзе там Лепус? Вось он.